Вітаю усіх, вітанки. Зараз будемо починати. Так, перепровірить гук. Обов'язково не то. Гук. Ні, я нічого не зміняв. Так, гук є. Вітаю, Вервей Геймінг, вітаю. Шо. Зараз будемо протягувати і, може бути, навіть сьогодні скончимо. Я не ведаю. У нас ще... Яно по вигляді гульня йде до концовки, але ще є питаннячки. Там, як воно, ці буде концовка, ці ні. Поглядимо. Про беларусятора чытаўся. Ну, беларусятар яшчэ наперадзе да халеры працы. Гэта насамрэч толькі дзелюсім трэцам. Там яшчэ шмат працы ўсё ж такі. Тыпу, гэта хоць і вялікая версія, і гульня пачынае пакрыху атрымліваць сваю форму конкретна пераклада. То бок пакрысе такое ёсць, але ну, карацей шмат працы яшчэ, шмат працы. Вітаю, Рэгана, вітаю. Вось, наперадзе шмат працы, шмат хто жадае ў яе, каб яна была поўнасцю перакладзена. Вось, за год працы нармальны кавалак зроблены, але гэта ўсё роўна мы і нават не на палове. То бок, ну, у нас па сутнасці аснова, скажем так, можна сказаць, закладзена. Ну, вось, наперадзе яшчэ да халеры тэксту. Каб вы разумелі, просто памеры Disco Elysium ў тэксце, гэта толькі ў дыалогах тэксту на 3 уладара пярсцёнкаў поўных плюс Сільмарылён, я ўжо гэта расказваў, там столькі тэкста. І тэкст ні халеры не просты, прям зусім не просты. Я шчаслівы, што я недаацэньваў гэтую гульню, калі пачынаў, таму што калі б я правільна ацэньваў бы памеры таго, што мы збіраемся рабіць, я збіраўся адзін увогуле рабіць, то я бы гэта закінуў адразу. Ну, тыпу, гэта было бы занадта немагчымай задачай, якой немагчыма выканаць. Але яна выконваецца, і мы працягваем, мы нават паскараемся. Ну, тыпу, мы паскараемся, ідзе праца, ідзе хутчэй, зараз дадалося новых людзей, свежая кроў у нас актыўна, гэта самае, актыўна дадаюцца новыя дыалогі. І, ну, я думаю, што мы... Я не думаю, што мы скончым у бліжэйшы там год, але, ну, я не ўпэўнены, я сумняваюся, што мы за год скончым, але, тыпу, я думаю, што праз год мы будзем мець прям вельмі салідны кавалак гульні, прям салідны, і я супер асцярожна буду казаць, што, можа быць, мы нават палову зробім за гэты час. Вось, добранька. Мы далей працягваем з тэкса. У нас, як звычайна, тут у нас звычайны цыкл, гэта мы паўтараем па колу проста. І гэтыя самыя. Па колу мы проста бяром і атрымліваем сабе кавалкі кварцу, крадзем адусюль. А чаму у мяне вопратка кожны раз змяняецца? Мне падаецца, кожны раз лагінюся ў гульню ў новай вопратцы. Ну-ка, у мяне там рандом стаіць, ці што? Давайте-ка вернемся на Зепелін і зменім сабе выгляд знешні. Ухтанейка. А ты думаешь пабудаваць Рэч Паспалітую, якая зваю Еўропу? Мой план пакуль не. Бліжэйшы план па стрымах, то бок, ну, тое, што чацвер-пятніца застаецца за вами, то бок гэта тое, што нагаласавана, і вось, ну, гэта залежыць ад вас. Гэта тое, што я вам аддаю. Я раблю наступны прынцып яшчэ. Тыпу, калі я бачу, што актыўна галасуюцца за штосьці, то я гэта гуляю не толькі на пятнічныя стрымы, я гэта яшчэ і бяру на свае звычайныя, то бок, вось, ну, тыпу, сёння мой звычайны стрым, тое, што раней было ўсе 5 дзён на тыдзень, але зараз гэта толькі 3 дні, насамрэч. Я і на іх пачынаю браць тое, што абіралі вы і актыўна галасавалі. Вельмі актыўна галасуецца Divinity Original Sin. На працягу ўжо года амаль, ну, паўгады актыўна мы праходзім ужо нармальны кавалак гульні нават прайшлі. У Divinity Original Sin 2, вось, дарэчы, на яе адпраўляецца яшчэ. Таму я абавязкова зраблю серыю стрымоў па яму. Так, а чаму ён, вось реально, у мяне такое адчуванне, што мне проста рандомна аддае. Так. А чаму я не магу? Чаму не абіраюцца? Нешта зламалася. Чат. Бачыце подпісы? Па-першае, я не магу абраць сабе гэтае самае. Мышкай магу, а геймпадам не магу. Там Dolor Seat Amet, каб вы разумелі, вісеў надпіс. Вось, і, карацей, мой план такі, што я буду... Вось, давайте вось так абяром. І кінжальчык наш, той таксама дэфолтны. Вось так пойдзем.
Я планую праходзіць Divinity Original Sin 2, таму што за яго суперактыўна галасуецца і вельмі доўга, прям настойліва, таму я думаю, што абавязкова патрэбна яго зладзіць. Вось, гэта мы зробім. Empire Total War пакуль нагаласавалася адзін раз, атрымліваецца, і калі я не памыляюся. Вось, што само па сабе дасягнення, нічога такога, просто што пакуль, скажем так, на наступнае паглядзім яшчэ, да гэтага моманту далёка. Ну, тыпу, вырашэнне, што мы будзем канкрэтна рабіць на дадатковых, ну, тыпу, на маіх стрымах яшчэ, ну, скажем так, асноўных, якіх тройка усяго на тыдзень. Вось, так. Усе, хто пасля перапынку вяртаешся да гульняў. Я літаральна некалькі дзён гуляла ў іншае, учора зайшла і хто ядзе, што я тут раблю, як уключыць бурштыновы зрок. Я запамінаю абсалютна рандомную лухту. Напрыклад, я ведаю, што нам патрэбна збіраць кварц, хаця гэта для гэтай гульні шчыра не складана запомніць. Так, мапа у нас на версіі была. Ось, я неблага запамінаю мапы і гісторыі, але гісторыю я запамінаю кавалкамі, то бок я запамінаю толькі асноўныя тыпу хто, што і куды, і ўсё. І вось такім чынам мне кароткімі такім зместам я запамінаю, як бы, што адбываецца. Вось гэты ліфт, напрыклад, адключаны. Так. А на версіі гарнізон, мне падаецца праз гарнізон, вось давайте праз вось тут у нас. Ближайшая. Вітаю, Nine Raven, світаночки. Так. Вечером буду у сябе галасіць, пакуль што можна і тут, як табе DLSS 5. Божукна, якая срака. Вось маяк, гэта самае, маяк кароткі замест срака. Вось, усё, я выказаўся. Я, тыпу, не, чат, не, прям, я лічу сябе, тыпу, чалавекам, які спакойна ставіцца да шыі. Ну, тыпу, мне некаторыя штукі не падабаюцца, як зроблена, і мне не падабаецца, калі яна выкарыстана для генерацыі, асабіста калі гэта генеруе абы што. Ну, то бок я, Nine Ravens, я думаю, магільшчык можа прям у 10 разоў прям, ну, скажем так, я мягчэй стаўлюся, чым магільшчык, так? Але нават для мяне да DLSS 5 гэта нейкая паўнейшая хрень. Просто паўнейшая, настолькі гэта дрэнна. Калі вы не бачылі, гэта уявіць сабе самыя дрэнныя вось фотанікі шыішкі, накладзеныя на рэальныя гульні, і гэта просто дрэнна. І калі яно яшчэ пачынае рухацца ўсё, то бок калі дынаміка з'яўляецца, гэта настолькі нейкая хрень, гэта настолькі дрэнна, просто не магу сабе патлумачыць нават. Мне млосна, мне такая злавесная даліна там адбываецца, гэта просто не перадаць словамі. Вось. Якая прыгожая штука, яны тут дырыжабль павесілі, чат. Такога раней не было. Вітаю, танчык і танкі. Я лічу, трэба адразу дадаваць дэкальтэ 6-го памеру і будзе прыгожанька. Ну, гэта, ну, ведаеш, гэта ты у тьютары начаплялася. Ну, я не ведаю, я просто... Як же мне добра, што я не настолькі шмат зараз сяджу ў тьютары, у меня нервы спакайней. Ось. Таму што, рэальна, дарэчы, першае, што я пабачыў, ну, вось, калі ты казала пра мод, першы мод, які з'явіўся, я пабачыў першы мод у інтэрнэце, гэта якраз такі тое, што я сказаў, там быў адначасова і CJ, і паравозік Томас, вось што я першае пабачыў, першы мод на Resident Evil. Вось, не, ладно, у адным было CJ, а ў другім быў паравозік Томас, а потом я пабачыў, як хтось усталяваў просто два адначасова, і там у выніку паравозік Томаса і CJ. Вось, для мяне, у маім сусвеце, у маім тьютары гэта так выглядала. Так, і стыксу таксама дакрыта. Блін, не карнайце стыкса, калі ласка. Вітаю, патайты, танкі.
Спіздзім з цепелін, мы туды зараз пойдзем, там дакладна ёсць кварц, таму што гэта блакітная штука азначае, што дзесьці паблізу ёсць кварц, а яго за ім мы сюды і прыйшлі, зараз мы яго красці будзем. Так, добренька. Глядзім. Дарэчы, з плюсаў вяртання ў гульню, якую ты гуляеш на геймпадзе, гэта тое, што кнопак не так шмат, вы асабліва не згубішся, што гэта дзесьці не там знаходзіцца. Так, дайце-ка момант. Паведамленькі свае прыбяру, каб не перашкаджалі. Так. Што ў нас? Бурштына ў нас не хапае, зробім одну штуку. У нас агулам вось наш компас. Он показывае на цепелін туды наверх. Адзінае, што гэта не будзе так... не, нормально, мы зачэпімся. Добра. І яшчэ, давайте дадатковыя квесты хутенька праглядзім. Дадатковыя квесты. Што ў нас засталося? Падзямеллях сцяны. Ведаю, дзе гэта. Так. У кафедральным саборы інквізіцыі, добра, і каля карчмы. Блін, мы там каля карчмы былі. Ладно, потым забяром. Зараз пакуль вось гэта. Давай, далеці. Оп. Ну, не. Давай. Оп. Ну, бліжэй. Які-небудзь. Оп. Great, that setup looks a bit complicated. Why the hell's that junk hanging out there? All right, focus. 4 fluxes keeping it up there. Kinda like that junk back in Turquoise's arena. Let's get to it. Time to tear down those catalysts. Так, вось два агонніка, якія глядзяць на кварц. Так, але я бачу, што вось там гэта ўсе перанакіраваныя праз крышталікі, то бок самі кавалкі, якія яшчэ ўтрымліваюцца, яны ўнізе. Куды пойдзем? Блін, зачапіўся. Зараз, ведаеце, пачынаецца лета, сезон, і акно адчынена, таму калі вам будуць гукі з вуліцы перашкаджаць, абавязкова кажыце, я буду нешта прыдумваць, таму што, блін, я неяк на гэта не разлічваў. Я ў Kingdom Come Deliverance 2 пасля дэстрэнінгу ўвесь час спрабавала сканаваць наваколле драдэкам. Не, ну такое ёсць. Ну, гэта асабіста, калі шмат гуляеш у одну штуку, то такое здараецца. Это залежыць, мне падаецца, гэта залежыць ад колькасці гадзін. Так, уніз я просто так праскочыць не магу, таму пройдзем вось так. Yeah, I can't deny that touching this thing brings me good luck. But I can't deny that it boosts my power, too. Так, яно дзесьці яшчэ ўнізе. Нам патрэбны якары гэтыя па сутнасці прыбраць. Яно яшчэ ніжэй ідзе. А магу я неяк адсюль пралезть ніжэй? Не, падаецца, не. Блін. Добра, трэба шукаць. Прям самы ніз ісці. Дакладна, я ж забыўся, я ж магу скрозь сценкі пралазіць. Ну, вось тут вось, напрыклад. Альбо вось тут вось. Трэба не забывацца на гэта. Але гэта мы рабіць не будзем тут. У іншым месцы скарыстаемся. Закрой окно, по шашлыком пахне. Не, пакуль шашлыком не пахне, але я думаю, хутка будзе сезон. О, блин. О, не. А можна разбіцца, калі ласка? Я не жадаю, каб мяне... О, як жа дрэнна. Дык спадай, разбівайся. Лепей разбейся. Я упаў у ніжнюю частку сцяны, там увогуле далёка, там прасцей на гэтым самым, на балоніке прыляцець. Чым тупаць зноў. Так. Вось дзесьці тут. Дарэчы. Не, нормально, мы зараз дадзім рада. Great. Those Inquisitor assholes flooded the jail with their shady mist. Shit. Can't use my abilities in this mess. Guess it's back to basics. Only me, my skills, and my talent to get to those catalysts.
Кажа, што здольнасці тут не працуе, тут паўсюль туман нейкі. Бо ось там бачны туман. Вось гэта цікава. Гэта павінна было з'явіцца ў гульні, мне падаецца, раней, то бок абмежаванне па здольнасцях. У мяне ўсё крута-крута, а потым мне гэтыя здольнасці адбіраюць. Ну, часова, альбо ў некаторых лакацыях, вось такое. Так, адзін глядзіць сюды. Гэта непрыемна. Хутчэй за ўсё, не змагу ніяк кантраляваць гэтага самага. Майнд-кантрол не спрацуе. Так. Ці спрацуе гоблін? Ну, тыпу, копія, клон. Давайте закинем. Опа, гоблин есть. Давайте зараз. Я кину туды шканочку. Иди проверь. Опа. Опа, и гоблин прибрал гэтага инквизитора. Цудоўна. И все, и атрымліваецца у нас минус один чел, які нам перашкаджае гэта саботировать катализатор. Мне толькі патрэбна дачакацца, калі гэта дайдзе. Інквізітары крыўдзяцца на майнд-кантроль. Ну дакладна, я бы іх і так не пракантраляваў бы. Можна, конечно, чэла гэтага забіць, але у нас ёсць магчымасць яго не забіваць. Ён удала стаіць плюс-мінус. Таму мы возьмем, просто дачакаемся. У іх патруль павінен развесціся удала. Так. Один дайшоў туды, другі дайшоў сюды. Оп. І небачнасць не працуе. Заўважы. Ну ладно, добра, гэта смерць. Небачнасці няма. Усё. Добра, я забыўся, што я ж гук выдаю, калі падаю. І гэта будзе праблемай. З іншага боку, зараз я ведаю, як хуценька туды трапіць. Опанькі. Не чакаў, што зачаплюся. Пум-пум-пум. Цікава, я праз гэтае в акно магу пралезці. Ты чал не даходзіш адсюль, не? Просто тэоретычна магу вось так рабіць. Добра, выпадкова прыйдзецца забіваць. Я просто хацеў рэсурсы забраць тут у наглую, але не атрымалася. Ладно. Можна праз стол, боже, праз ось, праз акно. Оп. Удобненько. Як мы лазім, а? Паўтарым той же самы хітрык, які мы рабілі. Так, клона закинули. Гэта закидываем сюды бутэлечку. Пазбавімся ад аднаго. Бачите, оп. Гоблін яго схапіў, цудоўна. Патрульны яшчэ будзе хадзіць туды-сюды. Але няблага было бы знайсці які дыванік, на які прызямліцца, бо высока. Блин, вось гэта абвяшчэнне трэба абнавіць. Я забыўся яго абнавіць учора. Нічога, нічога. Я, можа, яго прыбяру, каб яно просто не блытало. Я, можа, альбо, можа быць, яго рэальна зрабіць нейкім больш нейтральным. Давайте хутенька зараз абвяшчэнне. Абвяшчэнне з'явілася ў чаце, якое кажа пра версію 0.2.4, якая ўжо выходзіла 0.2.4.1, выходзіла 0.2.5 бета, і потым гэта 0.2.5 бета ператворылася проста ў 0.3.0. Так што, ну, гэта паведамленне, мякка скажам, састарэла. Так, информация о канале. Вышла версия. Давайте я ее... Давайте больше нейтрально, просто я зараблю переклады с коллизиум. С коллизиум. Так. Яшчэ там, насамрэч мелка грознага я, можа, ўсё не распавяду, так. Але, напрыклад, з'явілася, па ідэі, магчымасць у нас на Nexus модзе з'явілася магчымасць усталёўваць мод праз Vortex, але гэта пакуль не працуе, калі што. Ну, калі вы заўважылі, гэтай опцыі раней не было, яна новенькая.
Вось, я яшчэ буду, можа, даследаваць у вольны, я не ведаю, я кажу, у вольны час, але калі ён адбудзецца, добра было бы праверыць, можа быць, зрабіць праз Vortex, каб праз прыладу усталёўвалася ўсё. Файненька, канешне. Так, можна яшчэ, дарэчы, пазбавіцца ад аднаго ахоўніка, які ходзіць туды-сюды. Што ён рэальна, ён сюды прыходзіць і перашкаджае. Можа быць, варта яго неяк куды-небудзь падзець. Я думаю, так і зраблю. Я, можа быць, блин, адзінае, што здаравенны ахоўнік там стаіць у калідорах, гэта праблема, ён таксама. Ну давай. Давайте, можа, не. Ось так. Атрымаецца, не? Заўважна, не заўважна? Так. Это ахоўнік там можа заўважыць, той можа там заўважыць. У мяне няма кіслаты. Мне падавалася, мне кіслата ёсць яшчэ. Оп. Расплавім цела. Усё. І мінус труп. А зараз я буду просто чакаць таго хлопца. Блин. Блин, гэта не зусім тое, што я разлічваў, канешне. Упс. На экрипсіум адпраўляецца 900. Дзякуй вялікі. Вось экранаў столю. Цалкам соло, калі не памыляюся. Ну, малайчына. Трэба мне ўсё ж таки дадаць штуку, каб інфармацыя у вас з'яўлялася. Я ж у цемры. Усё нармальна, не павінен мяне заўважыць. Трэба дадаць ўсё ж таки інфармацыю, каб вам высветлілася адразу, як прагаласуеце, колькі канкрэтна пунктаў на гульні, за якой вы галасавалі. Блин, вось літаральна, просто не тая кнопка. Просто не тая кнопка спрацавала. Не тады, калі я жадаў. І ўсё, і калі ласка, у нас яшчэ адзін труп за мае памылкі. Ну? Тело схавалі. Каталізатор. Оп, саботируем. Okay. First one down, 3 more to go. Так. А наверх мне як зараз? З такімі-то моїми поспіхами. Дзесьці акенца не было? Акенца, по-моему, было. Амаль спаліўся. Глядзіце, яшчэ якая штука. У нас жа ёсць новая штука. Гэта штука. Я шмат слоў выкарыстоўваю. Дык вось. У нас ёсць гульні на вылет. Гэта гульні, за якія не галасавалі больш за паўгады. І такія гульні у нас будуць пакрысе вылетаць. Але калі мы скончым стыкса, у нас будзе пару тыдняў за галасаванне, то бок выключна па рулецы. Вось мы будзем гуляць. Акрамя пятніцы. Пятніца здаецца, як звычайна. Так. Давайте куды-небудзь забяруся і патлумачу. Так вось, у нас будзе 2 тыдні па рулецы, і кожны раз, калі на рулецы хтосьці перамагае, я буду запускаць яшчэ і вылет таксама. Так што у нас вельмі хутка будзе абнаўляцца гэты спіс на вылет. У нас шмат прям гулень паляцець. Шмат штук пра штукі. Так. На экрипсіум хтосьці па выглядзе закідваў, так? Калі так глядзець. Добранька. Глядзім. Далей нам патрэбна яшчэ 3 каталізатара гэтых. Адзін у гэтым баку, а адзін у тым баку. Давайте вось туды. Таму што там я праз браму могу прайсці. Ахоўнікаў тут таксама шмат. Гэта чел спіць. Там гэта ахоўнік ахоўвае. Так, няхай працягвае. Я тут магу атруту тэарэтычна закінуць яму. Блин, давайте дачакаемся. Я гэтага самага вялікага прыб'ю. Хаця, можна прапусціць яго абсалютна. Ён тут ніяк не перашкаджае нам.
Праз акенка толькі пролезем. This flux, it's got its perks. Titan's security around here. Like some kind of magic, really. Don't mention magic. Using the force is a bad omen in my culture. What was this holy Опа, я упустил жуков. Я там мяркоўвалі, пакуль пачалася бойка. Я запусціў бойку паміж жукамі. Я не ведаў, што гэты рычаг робіць, і вырашыў праверыць. І калі ласка. Так, ахоўнікаў мінус. Жукі толькі застануцца. Я нават не веду, што горш, але я спадзяюся, там праход за гэтага адчыніўся. Не, ўсё ж магільшчыка... Ўсё ж магільшчыка. Аказалі, я ў адзінку ўжо не прасунуў тут мафія. Ну, так. Не, прасоўваецца. Я разумею, што яно доўга, але гэта выключна з таго, што ў нас даволі вялікая суполка. Гэта, ну, тыпу, гэта трошкі пазітыўная навіна. То бок у нас вялікая актыўная суполка, якая прасоўвае гульні, і за гэтага яно так расце, таму што на пачатку, конечно, так не было. Вось, у нас, тыпу, 10-20 тысяч было такое напрасоўванне. І ўсё, і нормально. І жылі так. А зараз пакрыху вырасла, вось да гэтага прыбірання і ёсць пунктаў прыбірання гулень са спісу, таму што зараз ужо становіцца трошкі важна прыбраць са спісу гульні, з якія не галасуюцца. Па-першае, гэта раздувае спіс проста бессэнсоўна. Па-другое, калі гэта адправіцца на гульню дзесьці ў топе, калі яна пераможа замест, ну, то бок, калі дзве мелкія гульні па 1000, за якія ніхто не галасуе, то бок ніхто не чакае гэтай гульні, атрымліваецца. Вось. Калі такая сітуацыя адбываецца, то опанькі, так. Калі такая сітуацыя адбываецца, то калі гульня перамагае замест, ну, вось, напрыклад, той античембер, які перамог у нас і ў чацвер будзе, то атрымліваецца на яго 3 гадзіны, так, і калі яшчэ 1000 пераможа, за якую таксама ніхто не галасуе ўжо даўно, то гэта яшчэ 1000, і атрымліваецца за 2000 мы 6 гадзін як бы гуляем. А ёсць людзі, якія прасоўваюць там па 50, па 60 тысяч. Вось, калі гульня высока ў спісе вылятае, то гэта таксама пазітыўная навіна. Я ўжо таксама гэта тлумачыў. То бок там рулетка і залежыць ад памераў, скажем так, ад таго, колькі зараз у гульні ёсць. Бо пазітыўна тое, што у маленькіх ёсць шанец, але і добра тое, што і вялікая гульня можа перамагчы. І гэта я не кантралюю гэты працэс. Оп. Мяне амаль заўважылі. Там трэба, бачыце, скрутачак ёсць. Яго варта скрасці. У пятніцу было іранічнае. Так. Вельмі іранічненька. Античембер перамагла. Калі што мы будзем у чацвер гуляць у античембер, які павінен быў вылеціць наступным. То бок, калі б за яго ніхто не прагаласаваў, ён бы вылецеў. Справа ў тым, што не вылецеў ён, не халеры. Больш за тое, ён не тое, што не вылецеў, ён перамог, і перамог са сваімі 1000 пунктаў, 1020 пунктаў. Вось. Таму у нас спісачак трошки абнавіўся там на вылет. Блин, яны дрэнны рэсінхрон у іх. Я магу іх неяк, у іх саміх пастка там ёсць нейка. Давайте. Оп. О, не, упаў чалавек. О, не, цело новае. О, ён упаў просто. Ну, бывае. Зваліўся. Скрутачкі у нас ёсць. Яны быў так. Няма чаго тут рабіць. Мне падабаецца гэта, ну, абавязковая вось гэта дэталь у стэлсах. Тыпу, о, ён помер, ну і ладно. Вось, я кажу, я, можа, ўжо праводзіў як у прыклад, дзе гэта зроблена... Зноў жа, ёсць умоўнасці, яны пакідаюцца, але гэта зроблена... Оп, падалося. Але гэта зроблена на даволі высоком узроўні. Гэта, по-моему, апошні Splinter Cell. Прям самы апошні. Так, гэта падаецца ён. У ім зроблена так, што калі вы забіваеце кагосьці, забіваць там становіцца праблемай даволі хутка. Калі вы ў ціхіх місіях, там ёсць просто тыпу экшн-місія. У ціхіх місіях там ёсць такая дэталь, што персанажы... у нас Боб пайшоў у тое месца, і па рацыі ён не адказвае.
туды адправіць яшчэ аднаго чалавека, які пойдзе праверыць, спытае ў Боба, ці ў яго ў Боба ўсё ў парадку, вы прям чуеце гэтыя іх перагаворы. Ён адпраўляецца зазірнуць туды, дзе просто абсалютна з іншага боку мапы прыходзіць у пакой чэл і правярае пакой, дзе Боб, ну тыпу ён туды пайшоў. І калі другі чалавек, который не вяртаецца, то туды штурм адпраўляецца. Вы не можете сядзець у адным пакоі і там просто па чарзе іх забіваць, ну напрыклад такое. І гэта вельмі адчуваецца жывым, то бок яны не забіваюць. Яны, як толькі першы чалавек помер на мапе, і яны зразумелі, што хтосьці з іх помер, то, ну, не помер, а тыпу знік кудысьці. Яны напружваюцца, іх падымаецца пасіўна, скажем так, узровень, ён заўсёды да канца мапы будзе. Вам патрэбна прайсці мапу будзе з большай напружанасцю як бы на тэрыторыі, на лакацыі, і вы павінны там это ўлічваць. Таму вам у ідэале не хочацца як бы прасоўваць. Але сам Фішер, ну, падаецца, серыя мінус. Хаця, мне падаецца, гэта чмурэнны стал апошні. Вось. На жаль, ужо не актуальна. Так, я магу дзесьці тут удала ўпасці, каб мяне не заўважылі, потому што яны там паўсюль ворагі. Реально прям паўсюль. Вось. Мне варта было бы... Так, ён там з оркам нейкім размаўляюць. Чамусьці я орка не бачу, але ён тут знаходзіцца. Nothing else in your sad little life but beating half-dead orcs, huh? Так, збіты орк вось там. Я магу выпусціць орка, саботировать неяк эту ситуацию? Хацелася просто. Не, падаецца, не магу. Тэарэтычна, гэта літаральна эканоміка момант. Трэба так збалансаваць колькасць рулетак стрымоў, каб столя першага месца не змянялася і можна будзе ісці ў палітыку на пасаду міністра эканомікі. Гэта амаль немагчыма, ну тыпу баланс, ну як бы гэта сістэма гульнявая, ну яна як планавалася гульнявая сістэма і з хібамі, то бок, ну яна калі толькі зрабілася, я ўжо ведаў, што яна мае хібы. Тыпу я ведаў, што інфляцыя пунктаў гэта абавязковая частка маёй сістэмы. Тыпу я не магу яе пазбегнуць. Яна закладзена ў аснове. Вось, і гэта такое здараецца і, ну, нармальна, в прынцыпе. І што я раблю з ёй? Гэта, ну, пакуль балансуем, пакуль я, па сутнасці, падстаўляю проста такія дадатковыя механікі, якія могуць яе дапамагчы, але я ведаю, што праблема-то ў аснове сістэмы. То бок, ну, яна была з самага пачатку, я ведаю пра гэта. Це вядомы нюанс. Я магу неяк... Я могу вось так зрабіць, напрыклад. Дайте-ка момент. Я могу, в прынцыпе, прайсці так. О, дакладна, я адсюль могу трапіць. Яны нават не заўважыць ніхто. Ідэальна. О, блин, колькі там ахоўнікаў, а? Што за хрень? Чаму стык перакат такія доўгія робяць? Ён раней так не рабіў. Просто ён рывок невялічкі рабіў, а зараз ён, блин, улетае за паўкіламетра. Што за хрень зараз адбылася? Вожукна. Яны зараз абшукаюць усё абсалютна. Увесь пакой. Ну, а на выбору няма, у нас няма захавання, у нас няма магчымасці вярнуцца неяк. Мы рэальна трохі... Не ўсё так проста, карацей нам. Вось. Ну, карацей так. Яна, сістэма мае нюансы, то бок тое, што я зараз раблю нават з выкідваннем, гэта хутчэй спроба неяк трохі выправіць, але выпраўленне немагчыма. Ну, тыпу, гэта сістэма будзе мець праблему інфляцыі і паталка няма, калі не змяніць аснову сістэмы. Напрыклад, лімітаванне па часу, колькі можна галасаваць, і тады згараюць прям вялікія колькасці пунктаў, што я не жадаю рабіць. Боже, у нас зараз такі двіж нейкі вакол, зараз каты наверх на гэта самае. Карацей, калі я адкрыў балкон, там у нас дзверы зараз адчынены і сетка вісіць. І гэты балкон зараз просто супер двіж вакол гэтай дзвяры, і на дзверы спрабуюць каты заскокнуць, зараз будзе гук. Зараз Фрэя рыхтуецца на скок наверх на дзверы.
Вось, гэта будзе глосны, можа быць, зламае што-небудзь, але, ну, там, што драўляна, вось, гэта гуку я чакаў. І дзвіш, і катыру нешта вырушацца, і паўсюль я неяк, прям, я перагружаны трохі падзеямі навокал. Так, я думку сваю наконт галасавання хацеў даскончыць. І атрымліваецца такая штука, што праблема як бы ёсць, у мяне будуць выпраўленні на яе, але я не жадаю ламаць, як гэта, змяняць корань праблемы. То бок мне не падабаецца падыход, у якім, напрыклад, згараюць вялікія колькасці пунктаў. Нават зараз гульні, якія вылятаюць, пункты на іх з іх не згараюць, яны размяркоўваюцца паміж іншымі гульнямі. Вось так яна працуе. Is something there? There. What was there? Help! Так, не працуе, я не ведаю чаму, але гульня мне не дазваляе коротенька, раней рывок быў кароткі. То бок я мог прайсці скрозь гэтыя... І калі б я крыху высунуўся, то я мог бы яшчэ там агледзець і нешта паспрабаваць, а зараз нейкая абсурдная хрень атрымліваецца. Блін, можа мне знайсці іншы абыход нейкі. Must be hiding somewhere. Nothing there. Nope, not even. Next time you're mine. Просто вось тут літаральна там ёсць месца для мяне. Я магу схавацца. Вось так, вось гэта я хацеў зрабіць. Толькі дагэтуль я вылецеў у калідор нахрен. Так, у іншым баку ёсць гобліны, дарэчы, з таго боку. Можа быць, мне гоблінаў неяк выпусціць, і тады ў іх будуць праблемы дастатковыя, каб забіць на мяне. На версе там нідзе не стаць. Я не бачу на версе ніякай штукі. Давайте паспрабуем гоблінаў выпусціць. Так. Блин, туман паўсюль. Лухта нейкая. Так, там ёсць рычаг. Я магу тэарэтычна іх выпусціць, так? Захаванне адбылося, дарэчы. Добра. Няхай будзе захаванне. Пум. Нябачнасці ў мяне няма. Тут усё заблакавана. Блин, дрэнна. Тут можна небачнасцю скарыстацца. Дастаткова далёка. Туман далей. Пачакаем. Вітаю, паладзін. Вітаначкі. Так. А як мне гэта зрабіць? Зараз лухту поўна буду рабіць, я просто эксперыментую па сутнасці. Опанькі. Stop! I know you. Everyone, take a look. Гобліны. А! Я магу дзесьці схавацца? Не. Гэта была разведка. Не атрымалася. Блин, складаная локацыя. Прям складана. Я думаю, мы зараз хутенька пашчоўкаем это месца. Блин, а як бы так? Просто глядзіце, там ёсць рычаг, я жадаю ведаць, што гэты рычаг робіць. Вось моя матывацыя ўся. Я жадаю, што ведаць, што робіць той рычаг. What's this? Hey, look this way. Я запусціць зараз газ? Не, просто пошукать. Something's wrong. Яны просто час ад часу запускалі газ прямо ў гэту штука. Добра, газ яны не збіраюцца запускаць вот гэты тоннельчик, таму нормально. Nothing in here. Яны не настолькі разлаваныя. Пачакаем, пакуль яны супакояцца, я запушчу гэтак сама гоблінаў сюды. Опанькі. Опанькі, пайшлі гобліны.
Гэтыя гобліны просто выбухаюць, калі паміраюць. У выніку частка аховы мінус. Цудоўна. Гэта, ў прынцыпе, спрацуе. Зараз яны падсупакояцца. Be on your guard. Не так доўга яны будуць шукаць кагосьці. І я потым спакойненька, па-першае, забяру рэсурсы нейкія. Можа быць, яшчэ жукоў выпусціць. Мне падаецца, гэта у 2 этапы жукі гэтыя. Зараз паглядзім, карацей. Давайте гэтым дадзім спакоіцца. Yeah, you better stay away. Усё, добра, яны супакоіліся. Мне проста падаецца, зараз жукамі я магу яшчэ і гэтых забіць. Ну, просто выгнаць жукоў і ў выніку яны навядуць чуму. Так, я нічога не бачу тут. That's better. Так, это ахоўнік патрульны. Чакаем, пакуль ён сыдзе. Who goes there? There, check that. Ён штосьці заўважыў, так? Ён хутчэй за ўсё запусціць газ. Nothing Yeah? here. Не стаў запускаць. Дзякуй Богу. Чакаем, пакуль яны тут супакояцца. І я запушу жукоў ім. Няхай яны разбіраюцца. Yeah, you better stay away. Так, добренька. Зноў жа, захаванняў амаль няма. То бок, захаванні толькі аўтаматычныя, якія адбываюцца. Ага, і гэту штуку рвануць і другі раз я не магу. Добра, працягваем. Опа, і каты. Як вы разумееце, такія гукі будуць проста бясконцыя, таму што каты лазяць туды-сюды і шалеюць. Рэшка туды-сюды скоча. Ось, выбачаюся, калі там рэзкія гукі, не магу нічога з гэтым зрабіць. А то я не пераканаю гэтага не рабіць. Асабіста зараз яны адзін за адным пачнуць паляваць. І гэта ўжо не спыніць. Так, у выніку застаецца 2 ахоўніка. Так. Адзін з іх патрулюе. Небачнасці няма. Адзінае, што я магу закінуць, гэта калі б я мог удала пабачыць, я мог бы у куфары аднаго з гэтых святароў адправіць. Тыпу закінуць проста клона і... Блін, можа быць чэла гэтага сюды куды-небудзь. Давайте вось так спробуем. Вось так. Спробуем. On, where are you? Зараз аднаго ахоўніка адвядзем у бок і пазбавімся ад яго. Блін, яны ўдваіх пайшлі правяраць. Вы жа хрень. Давайте дачакаемся. We gotta catch him. No, not here. На гвинт адпраўляецца 9500, дзякуй вялікае. Look, here. О, блін. Чаго, а гэтага я не чакаў. Help! Somebody help! Сабатируем. That makes it 2 catalysts down. Halfway there. Мой стыль праходжання звычайны ў стэлсах абсалютна нахрен ідзе у гэтай частцы стыкса. Гэта першы стыкс, у якім такое адбываецца. Тыпу гульня патрабуе, каб я так цябе паводзіў. Ну, асабіста на высокай складанасці. Інакш гэта жэсць просто абсалютна абсурдная, немагчымая. Гіганскую колькасць часу просто згублена. Можна з гэтым чалом паразмаўляць і вызваліць яго там, не? Не? Немагчыма? Это вельмі шкада, хацелася б гэтага орка выпусціць. Ён тут увогуле ні пры чым. Я, можа быць, зараз дзесьці зладжу перапынак. Зараз паглядзім. Я знайду сабе, можа, выберуся куды-небудзь на зручнае месца. На пляцоўку якую, каб вам не сумна было. Пакуль я адыйду. Так.
Ага, гэта я ў гэтай частцы. Куды мне так хуценька бы выбрацца? Угу. Блін. О, я тільки зараз уважу, у мене здоров'я амаль нема. Так, давайте нам може наверх, ось так. Ні? Оп. Во, знайшов проход. Шкляночка бурштина. Зараз заберемося куди-небудь. Оп. Блін. Що за лухта? Гульня. Я зараз, ну, я хотів предмет просто скрасти, а ён мені залишив за походню. Так. Але як мені вибратися? Гэта акенка падыдзе? Просто не кожная акенка можна... Ага, гэта акенка можна ўвайсці, але нельга выйсці. Добра. Может быть, з таго боку? Там же наверсе няма нічога? Няма нічога. Добра. Эта акенка таксама не падыдзе, правильно? Правильно. Трэба ніжэй. А, не, вось гэтая акенка падыдзе. Цудоўна, я знайшоў выхад. Добра, мы звонку. Цудоўна. У нас застаецца яшчэ 2 каталізатара, каб вызваліць кварц у цэнтры. Я што зараз зраблю? Я вас тут пакіну, схаджу, паснедаю хуценька, а вам жадаю добрага дня. О, добрага дня, блин, быццам бы развітваюся, у мяне прадпрагляд зламаўся. Задзяўбаў. Я не ведаю, з учорашняга дня пачалося. Прадпрагляд просто замірае абсалютна. Без прычыны. Добренька. Зараз я вас пакіну на момант, літаральна 5 хвілінак. Уключу вам блок рэкламы, каб ад нас адчапіўся Twitch. Вось, і паснедаю, пакуль гэта адбываецца. Зараз буду.
still there? Я вернулся. Добре, протягуємо. Катализатор одразу под нами. Мне что мне подсказываем, что нам придется обыходить. Так, придется обыходить. Бо это так не працуем. Няма магчымасці вось ўжо скардзюся на гэта просто бясконца, але у мяне няма магчымасці пасядзець і паглядзець тыпу о, я зараз забег, мне патрэбна сюды забегаць, бо там звонку яны прыбралі гэтых ахоўнікаў. Добра, я спяшаўся ўнутр, каб мяне не заўважылі ахоўнікі звонку, якіх я бачыў раней. Зараз жа іх там няма, можна было канешне пачакаць і паназіраць, як гэты чэл ходзіць. Не зрабіў я гэтага, просто таму што думаў, што зараз вось будуць перашкаджаць. Трэба спяшацца. Просто звычайна дагэтуль я тыпу, паглядзець маршрут, можа быць, можна не забіваць вось такое. А зараз стала звычайнай опцыяй тыпу, раз ён на дарозе, значыць, і ён адзін у калідоры, то мінус. Ось зараз, напрыклад, выбар. Там у нас патрульны ёсць, так? Каб ён не перашкаджаў, прасцей скінуць на яго лямпу просто. Просто вось такое вось рашэнне. Блин, адзінае, што лямпа не лямпа, а вось здаравеннага ахоўніка. Блин, хацелася б іх двух, конечно, накрыць, калі накрываць. Ну ладно. — 30 я стрымаў стрик. Дзякуй вялікі, Антанас. І... Таваріся. Чакаем. Там ёсць гобліны. Вось там. Мы можам тэарэтычна гэты гоблінаў выпусціць. Але тут туман паўсюль і здаравенныя ваяры гэта яшчэ. Я магу тэарэтычна скарыстацца зараз хуценькім праходам. Давай, чел, отойди. Я спробую зараз трошки узламать. О, не-не-не-не-не.
Я думаў, ён далей пройдзе. Няхай яны будуць заняты. А чаму за мною ідзеш? Так, яны з гоблінамі разабраліся. Get a move on. Look everywhere. Блін. There. What would it's over, asshole? Ды... Выпусти мяне. Добра, цудоўна. Просто чмарена. Духота якая. Там, карацей, можна выпусціць гоблінаў, яны тады збегаюцца ў прынцыпе там, дзе мне патрэбна. Божух, сур'ёзна гульня. Зараз сюды. І гэта яшчэ... О, якая душніна проста. Чат. Я ненавіджу гэтую гульню час ад часу. Сюды мяне закінула. На Нокс адпраўляецца 10 000. О, ладно. Просто робім тое ж самае, толькі хутчэй. Who's there? Who goes there? You. I know you're there. Search over there. Ага, обшукують. What was that? This Давайте розбирайтеся з гобліном. Я забіў сам сябе выпушчанымі гоблінамі. Цудоўна. Цудоўна. Хтось набраў найвышэйшую складанасць. Типу... Я праходзіў папярэдніх стыксаў з найвышэйшай складанасцю, гэта была не такая лухта. Ну, я, ў прынцыпе, іх усіх там забіў. Вось у чым прыкол, да? Зараз я іх усіх забіў там. Лухта. Мне просто цярплівасці не хопіць перайгрываць такі здаравенны сегмент, які складана робіцца яшчэ. А хутка, каб вы разумелі, самы хуткі спосаб перапраходзіць гэта забіваць усіх. Вось так яна пабудавана, гэтая гульня. Забіваць... Мне не падабаецца забіваць у стелса. Калі гэтага можна пазбегнуць, я гэтага пазбегаю. Who's there? Somebody go take a look. Вось. Цярплівасць перамагае ў стелсах, але вы бачыце, калі у вас сегмент, типу мы зараз будзем доўга разбірацца і шукаць, ну, доўга разбірацца вось з гэтымі ахоўнікамі, так? Мы будзем доўга разбірацца з самым каталізатарам гэтым, а потым нам патрэбна... блін, мяне атруту кінулі. Цудоўна, вось зараз ён кінуў атруту, калі ён не кідаў яе ні разу дагэтуль. Ні разу ён не кінуў атруту. Спрабуем іншы падыход. Чакаем, пакуль хаця б жукі супакояцца. Можа быць, захаванне не адбылося з-за таго, што ёсць баг невялічкі. Час ад часу, калі ворагі вас заўважылі і супакойваюцца вось так, на іх усё роўна вісіць метка. Магчыма, аўтазахаванне адбылося з-за бага. Такое таксама магчыма. Зараз здаравеннага чакаем, пакуль нам выйдзе. Блин. О, ай, як ты мяне бесіш, гульня, час ад часу. Чаму немагчыма праскокі вось гэтыя, яны то кароткія, то доўгія, то ты улятаеш хрен ведае куды, то у тебе кароткі ён. Я не ведаю, як яна працуе. Типу, я не разумею. То бок, ты лятаеш раней, ён так не лятаў. Мне такое адчуванне, што гэта пасля абнаўлення. Абнаўленне так даўно было.
Ось зараз. Я улітаю нахрен за кілометр. Давайте, жучки, не зуважте меня. Блин. Ну, ось, и капсда мне. Ого. Баночка здоровья есть. Все нормально. Чекаем, пока жуки успокоятся. Ці могу я користатися зараз, я не можу кидати. Але я можу арбалетом користатися, так? Може бути варто кокон десь покинуть просто. Как переродиться. Ну, типу, хутко зламати каталіст і каталізатор гэты і ўсё. Is something there? Нехай я не обшукую там. That makes it 2 catalysts down. Halfway there. Не знайди мене тут, коли ласка. Зараз просто дай жуков області і ми назад вернемся. Я буду користати шмат ресурсів, тому що це спрощає життя трохи. You okay? Так, яны знайшли телы. А я на вулицу выбрался. Это может быть самый худкий способ выбраться на вулицу. Я вельмі жадаю, каб гэтыя чэлы далі мне захаванне. Потому что гэта лухта была. Тое, што яно не захавалася пасля сабатавання гэтага самага каталізатара, гэта баг. Ну, яно не можа быць такога ж, каб яно не захавала ў гэты момант. Просто гульня чакае бліжэйшага моманту, калі ну, у вас не будзе хваста ніякага на вас. Вось толькі баг, які мы назіралі, гэта тое, што ворагі па сутнасці мяне шукаюць, але не шукаюць ні халеры. То бок яны тыпу разлаваныя, але спынілі свае пошукі. Вось зараз яны тыпу супакоіліся, так? Захаванне не адбылося. То бок захаванне, ладно, можа быць, яно не адбываецца зараз. Жесть. Это значит, что мне патрэбна будзе шукаць нейкі яшчэ іншы спосаб. Я так і думаў, што... Ну, ведаеце, праблема якая? У нізкабюджэтных гулень і ўвогуле ў любых гулень часта. Пад канец часта не хапае бюджэтаў. І вось у гэтым і праблема. Тыпу, пад канец гульні будзе не хапаць бюджэту, не хапае самыя недатэставаныя моманты, гэта звычайна канцоўкі. Ось яны менш за ўсё датэставаны, там ёсць багі, ну, свае праблемы нейкія, і ось мы маем, што маем, так? Так, давайте мы, можа быць, гэта не будзем карыстаць, у нас ресурсаў насамрэч вельмі абмежавана. Вось, свае багі могуць быць нейкія праблемы, якія выключна сустракаюць толькі ў канцы гульні, то бок вы ўсю гульню прайшлі, там у самым канцоўкі яна мае праблему, так? І вось зараз мы якраз таки маем вось гэта. Так, давайте в кафедральный собор просто сходим, развеется, я пойду в іншае место. Это ж не конец, а сярэдзіна. Ну, блин. Я спадзяюся, што гэта блізка да канцовкі. Я зараз спецыяльна лётаю на цепеліне, каб трыгернуць захаванне, потому што я гуляю на максімальнай складанасці. Максімальная складанасць патрабуе ад вас гэта самае. О, дарэчы. Слухайце, мне ёсць цікавая ідэя. Глядзіце. Зараз вы чмурэеце, калі гэта спрацуе, я буду вельмі... Мая павага да гульні, калі гэта спрацуе. Карацей, глядзіце. Бачыце, там ёсць гэты самыя дзюркі вязніцы, так? Здесь на тых узроўнях у нас знаходзіцца... Каляска, дацягніся. Не дацягнуўся. Калі бы гэта спрацавала, гэта б моя пашана гульне было бы. Ведаеце што, мы зараз у карчму злётаем тады. Крын з ім. Ось у гэтай карчме ёсць яшчэ руна, якая нам патрэбна па дадатковаму квесту.
Мы зараз увогуле пад саборам, пад усей той канструкцыяй, на якой мы былі. Дызайн узроўняў мая павага. Ну, типу, што, а Cyanide Studios і ўвогуле серыя Styx заўсёды самы моцны бок это дызайн узроўняў, і ён ачмуральна. Ну, типу, яны здызайнены кайфова. Чамусьці згадала мост у хронотриггеры. Мост у хронотриггеры. А я не памятаю ўжо. Я памятаю нешта нейкі... блин, мост у хронотриггеры. Дакладна, гэта той, які будаваўся мільён гадоў там. І патрэбна... ты не прынёс гэтага, прынясі яшчэ гэтага. І гэты мост, ён быў як бы як з дапаўнення. То бок яно, па сутнасці, было потым дадана ў гульню ў нейкай версіі. Ось. Нам патрэбна у карчме руна, якую мы павінны, па ідэі, бачыць скрозь сцены. Зараз. Не, руна не тут. Чисты кварц патрэбны нам у карчме. І, по-моему, я на папярэднім стріме полностью праверыў нахрен усё каля карчмы. Ну, типу, унутры карчмы я ўсё праверыў. Зараз я просто, можа, адзінае, што не праверяў, там пад карчмою дзе-небудзь, там вось такія вось нейкія дзіўныя камбінацыі. Інквізіцыя паўсюль. Вельмі дзіўна гэты чал хадзіў зараз. Так. Просто вось яна праблема, так? З тым жа кварцам, так? Які зараз я чыста шукаю. Я аббег усе пакоі. То бок, я упэўнены, што я праверыў усе пакоі, якія ёсць у гэтай гульні. Ну, у гэтай карчме. Зараз, для прастаты праверкі, я буду забіваць усіх. Просто таму, што гульня так пабудавана. Яна вымушае мяне гэта рабіць, выключна. Ну, типу, я не хацеў бы. Але вось калі ласка, таму што мне патрэбна праверыць кожны пакой. Блин, я знішчыў там. Не, давайте вот сюда кину. Сюда кину. Потрачуся трошки. Иди провер. Опа, гоблин. О, не. Мы же так сидим. Что? Что меня забило зараз? Это что за лухта отбылась зараз? Не, маруны на подсветку квестового предмета. Усе руны, якія могуць подсвечивать предметы, уже опрануты. Типу, квестовые предметы не подсвечиваются. Я могу подсветить себе, до речі, перше мы можем ось отсюда пролететь. Руны, у меня есть руна, якая подсвечивает іншыя руны. У меня есть руна, якая подсвечивает монетки. И все, квестовые предметы не подсвечиваются. Усё. Ну, типу, не. Толькі вось асноўны галоўны квест і вось тое, што я зараз шукаю тут, гэта чысты кварц, гэта collectibles. Кульнуўся і насадзіўся на арматуру. Ну, магчыма. Это адзінае тлумачэнне нармальнае у мяне ёсць. Вось шчыра, прямо раздражняе месцамі зараз у мяне ўжо Styx. Хоць я, я кажу, мне падабаецца Styx, мне падабаецца сусвет, але гэта нейкая лухта. Типу, яно не тое. Я раблю не тое, што мне падабаецца. Типу, Люцик, что такое? У Люцика трагедия сбылась. Люцику так само не подобается. Где там это оховник-то? Где он ходите? Вот он там далеко. До речі, у меня же блюпринт заявился. И пункты досвіду. Так, давайте покуль он там змагается, я... Апгрейды, ты можна 3 вось гэтых клона рабіць, гэта файна. Можна кідаць гэтыя штукі. Больш болтоў і пастак. Усё. Больш паляпшэнняў. Ты чел там ходзіш? Ты не збіраешся нікуды больш яшчэ схадзіць, не?
нахрен, наприклад. Так, мені ось гоблін тут і гоблін там. Так, ось він гоблін раз. Блін. An intruder! Shit! Take that! Someone, go search there. О, Стикс, что ты нахрен робишь? Рандомный набор денег просто. Ах, я не ведаю, я грати починаю уже просто. Я абыдзе зараз чат. Абыдзе абсолютно, я ў левым месцы, як не карчме, і зараз можа забагаць тот ахоўнік і карацей займацца. Типа, наколькі высокі быў выданы крэдыт даверу на стыксам ад мяне, настолькі ён нават з гэтым правальвае для мяне яго. Таму што я ведаў, на што шоў. Я ведаў, што гульня, ну, такая, тыпу, не высокабюджэтная, нічога такога няма ў яе. Так, а той ахоўнік мінус ужо ўсё, так? Ён... Так, яго прыбіла, карацей. Там другі клон даў рады. Я зараз спецыяльна чышчу прямо ўсю лакацыю, забіваю ўсіх. Таму што мне патрэбна, што мне патрэбна? Мне патрэбна знайсці чысты кварц, які, па ідэе, проста, ну, дадаткова як бы хрень. Так, ну гэта чал у броне, але тут нічога і няма, можа быць, і забіць. Не забіваць яго. Рэдкі выпадак, калі мы не заб'ем. Я знайшоў шлях болей. Ну, яно расчараванне хутчэй. Незручнасці я выбачаю доўга. Я доўга выбачаў незручнасці. Ну, яно як бы нармальны, ну, як бы кіруецца ўсё ок. Незручнасць ось зараз пошука гэтага кварца, які хер ведае, дзе шукаць. Таго, каб яго знайсці, мне патрэбна перабіць усіх. А я не люблю забіваць, ну, людзей у стэлсе. Калі б гэта быў шутан, я бы не меў ніякай праблемы. Наадварот, тыпу, дайце мне зброю больш вялікую, каб жорстка максімальна мог краіць ворагаў. Не, я не ў экшн гуляю. Я гуляю ў стэлс. І ў стэлсе я жадаў бы гэтага не рабіць. Вось, а зараз я буду забіваць проста таму, што патрэбна забіваць. Ну, вось яно рашэнне. І Люцик яшчэ вар'яцее. І я пакраху вар'яцею. Люцик, дарэчы, на днях не так у пятніцу, падаецца, у суботу ударыўся, трохі калі гуляўся. Неўдала скокнуў, карацей, ён ну, пысай, ілбом можна нават сказаць. Ударыўся, калі за цацкай скакаў уніз і прыземляўся. Вось. Переживаю за яго. Ну, ён карацей, тыпу, цацка ўляцела ўніз, ён паспрабаваў за ёй жа скокнуць і трохі, ну, я ў падлогу, карацей, скокнуў, ударыўся лбом. Ён то лапамі, канешне, скампенсаваў удар, але настолькі актыўна спрабаваў скокнуць, што дакладна ударыўся, не даваў гладзіць сабе, ну, лоб. Я дакладна магу сказаць, што гэта дакладна адбылося. Вось, ну, зараз ён істарыкуе проста таму, што увагі жадае, калі што, можете за яго не переживаць. Мне патрэбна рэальна яму даць увагі, каб он спакоіўся, інакш гэта не скончыцца, здаецца. Я знайшоў яшчэ адну сакрэтку, але гэта не тая сакрэтка. Разумееце, сакрэткі я магу ўсе знайсці, а не знайсці тое, што тыпу як дадатковы квест ідзе. Мне падаецца, мне рэальна прыйдзецца зараз проста успакоіць кота, таму што ён ніяк не супакоіцца. На вуліцу, можа быць. Тут не? Не, кота прям носіць проста. І можа. Ну, перапынак, каб паладзіць котоў. Было бы файна. Было бы файна. Асабіста, калі раздражняе зараз стыкс.
Абсолютно не тое, чаго я бы чакаў ад стыкса, як бы, колькі спакойна абсалютна ставіўся, ще хібы папярэдніх частак мне як бы бачу, але ну нормально. Як бы ок. Я ўвогуле даю даволі, ну, такі вялікі крэдыт даверу шмат якім гульням. Типу, спачатку, типу, ну, пазітыўныя штукі. А потым ужо можна сканцэнтравацца. На негатыве заўсёды можна паспець сканцэнтравацца. А тут неяк, блин, не складваецца. Я реально забіваю просто ўсё, я вычышчаю гэту лакацыю, просто таму, што гульня патрабуе мяне зачысціць усю лакацыю. Я не ведаю, дзе гэты кварц, я ўжо аблазіў усе пакоі. То бок, калі б я ведаў, дзе яно ёсць, то, конечно, трывіяльная задача. Але я не жадаю глядзець у інтэрнэце, напрыклад, адказ на сваё пытанне. Навошта гуляць тады, правильно? Асабіста гульню, якое як бы даследаванне ўзроўня, гэта якраз такі асноўны геймплей, насамрэч. А ён будзе, ведаеце, як оно тут звычайна бывае, а ніякім месцы. Яно не будзе не мець павялічаную ахову, альбо візуальна вылучанае. Я просто павінен пабачыць яго праз свой зрок і здагадацца, што ну просто вось яно было ўвесь час там. Можа на вуліцы. Вось он где кварц. Бачыце? Вось, ну, типу, любая штука закрывае яго, і ўсё, яго не бачна. Ён быў увесь час вось тут. Я б шукаў усю карчму. Як-небудзь гэта месца вылучана, што-небудзь падказвае, вядзе мяне да гэтага месца? Не, ні халеры, няма, не існуе такой штукі. Вось такая хрень. Просто гігантская колькасць часу. Я ж на папярэднім стрыме яшчэ шукаў яго. Я здаўся. То бок я здаўся. Калі ўжо стала відавочна, што не. Раздражняе. Добра, вяртаемся тады у кафедральны сабор і паспрабуем скрасці іншы кварц. Не за гэтым будзем паляваць. Я таксама даволі лаяльны гулец, калі спадабалася, то даволі лёгка. Мне нават калі не падабаецца, ну, то бок я магу зразумець, то бок нават калі я не поўнасцю прям мне ідэальна гульня, вось, я спакойна стаўлюся да ўмоўнасцяў, калі яны не становяцца ўжо паперок горла. І вось зараз адчуванне, што ўжо становіцца, ну, просто прям крыўдна, непрыемна гульня. Я змагаюся з гульнёю, я не змагаюся з... У мяне не адбываецца ніякіх цікавых падзей. Ну, то бок, напрыклад. Вось для мяне самы вялікі правал, для мяне гэта у гульне пра стыкса, мне мала стыкса і гульнявых падзей цікавых. Тыпу, навошта я тады гэта раблю? Таму што, не, геймплей-то, конечно, я не супраць, але гуляць стэлсы толькі для стэлсу я бы не стаў. Толькі для стэлсу. Потому что зараз атрымліваецца, я гэта канкрэтна і раблю. Так, давайте нацелимся на іншы каталізатор. Так. Угу. Дакладна, я ўзгадаў. Нам там патрэбна гэтае самае. Стыкс, чаму ты помер? Ты мог ляцець і ляцець. Так, прымаю моманасці, прабачаю хібы, але зрэдку здараецца, што гульня падманула, і тады ўсё не прабачаецца. Ну, то бок, я як бы разумею умоўнасці і іншае, і я разумею адсутнасці бюджэтаў, і мне шкада, што які курс узяў канкрэтна стыкс, гэтая частка. Таму што гэта, мне падаецца, не для мяне ўвогуле зроблена. Тыпу, ну, я не кліент гэтай гульні, абсалютна. Ось, дарэчы... Ну, стыкс, ты не збіраўся нічога адкрываць, калі ласка. Ну, бачыце, то бок, ну, вось, ужо пачынаюць мелкія штукі раздражняць. Я шум яшчэ нейкі чую. Я неяк сенсорна перагружаны зараз, я таму напружаны.
Типу, ўсё адразу, нешта шумы, на вуліцы шумна, каты носяцца, стыкс раздражняе, ўсё разам. Дзесьці тут ёсць колакал, які нам патрэбны. Нам патрэбна колакалы узламаць, калі вы памятаеце, у нас была такая штука. What was that? Goblin, get it! Here, a goblin. Ось така ось хрень. Стелс, як ви розумієте. А насамрэч просто аб'юз механік. An intruder. Просто аб'юз механік, типу, о, яны ж тупыя, яны ж стелс. Я бы мог просто пачакаць бы, яны прыйшлі ў сябе, я бы потым забіў яго. Ну, ось такое абсурднае. Ладно. Няма тут чаго скардзіцца. Я ўжо шчыра жадаю пабачыць просто канчатковую катсцэну і ўсё, і на гэтым як бы каб можна было нейкі рэальна сказаць вердыкт па гульні. Таму што пакуль не зразумела, ну, можа быць, я не ведаю, што яны павінны зрабіць у канцоўцы, каб я такі вау. Don't try this stuff at home, kids. А таму што гэта рэальна зараз чакаем. А здаравяк не выйдзе пагуляць, не? Там ж здаравенна яшчэ ходзіць. Ён сюды не прыйдзе? Альбо прыйдзе. Во, я хацеў бы, каб здаравеннага яшчэ накрыла. Бля. What's this now? I'm gonna check on that. Ось так. Ось так. Мінус трою. Два. 1. 2. Мінус гэтым. Зламаным. І апошні застаўся. Мне бутылечак бы сабраць, то бутылечкі скарыстаў. Я 2 бутылькі скарыстаў зараз на іх. Это занадто. Times are in place. The Inquisition's got slums under control now. Good. Now get back to your patrols. Stay sharp. Гэта колакалы, якія па сутнасці кантралююць людзей. Не пытайце, як гэта працуе. Неяк працуе, карацей. І гэтыя колакалы павінны па сутнасці прамываць мазгі людзям. І мы гэтыя колакалы якраз такі і знішчаем. Блин, без бутылечак, конечно, будзе складана, таму што тое, што зараз раблю, гэта бутылькі ў сябе ўключае вельмі як важную частку. Угу. Зачысціць лакацыю. Там ёсць здаравяк. Ну, калі... Блин, боже, а яшчэ і зачапіўся мікрафон. Калі здаравяка можам пазбавіцца, тут усё трывіальна становіцца. Ёсць. Ёсць. Варта яшчэ ўнізе пазбавіцца тых двух, таму што у нас тады хуткае перацоўванне будзе адчыніцца. Але перад гэтым я забяру сабе захаванку. Гэта моя захаванка па сутнасці. Вось гэтыя дадатковыя калектаблсы, на гэтай складанасці, гэта літаральна мае захоўванні, якія я павінен стратэгічна карыстаць. Так, гэтага я не магу забіць, так? Ну, цяжкай брані, не? Страла. Давайте зробім одну стралу. Shit, are you all right? Добре. Мінус 2.
Усё. Захаванне яшчэ адно адбылося. Бутэлечку не выкидывайте. Ну, патрэбна гэта збіраць бутэлечкі, каб потым здаць. Так, гэта колакалы мінус. Коллектабл загучаць як таблепаса. Fucker back at the Божака, Inquisition штосьці яшчэ ўпала. А, я не ведаю, я ўжо просто на нейкай на мяжы. Так. Гэта атрымліваецца, мы зрабілі так, дзесьці там наши квесты. А нам патрэбна руна у кафедральным саборы у падзямеллях. Таксама у кафедралцы. Давайте тады у кафедралку гэтую пойдзем, таму што нам па сутнасці там амаль нічога няма рабіць. Давайте кафедральны сабор інквізітараў. Это называется катарсіс, і ён суперлагічны напрыканцы гульні. Катарсіс у сэнсе раздражнёнасці, ты пра гэта? Потому что я адзінае, што я реально адчуваю, гэта раздражнёнасць. Ось я прям адчуваю. Я змяніў свае планы, мы зараз адсюль будем. Каталізатор дзесьці вось тут блізка каля нас. І мы вельмі ўдала зашлі. З удалага боку. Вось яго сабатырваць патрэбна, а тут ахова ёсць. Зноў пачынае варэціць код. Каб вы разумелі. Але гэтыя оркі агрэсіўныя, так? Я не разумею просто, калі я выпушчу іх, яны будуць змагацца за... Так, яны гэта выпусціць оркаў. Опанькі. Яны ўзброіліся і буду зараз з людзьмі ваяваць. І код варэці. Вось цікава, я зараз, можа, сабе ускладніў задачу. Я, типу, ад оркаў я, конечно, пазбавіўся. Ну, в сэнсе, ад ахову пазбавіўся. Але оркі-то таксама не толькі проста. Яны тут застануцца, так? Просто гэта поўная лухта. І калі б яны гэта праўда было бы, яны бы пайшлі бы на... Ну, выбірацца адсюль. Навошта ім заставацца, правильно? А іх яшчэ і двое, яны, типу... Лухта нейкая, карацей. А яны яшчэ будуць ахоўваць гэтае месца. Ну, ведаеце, я магу нябачнасцю скарыстацца. Патруляваць яны не збіраюцца. А, я нябачнасцю не магу скарыстацца тут. Опс. І захаванне хрен ведае дзе, так? У мяне драма, я просто перагружаная, і гульня раздражняе, не вельмі радуе мяне, абсалютна. І гэта сама. Я жадаю пабачыць канцоўку, але пры гэтым мне ўжо не цікава, што будзе паміж канцоўкай і гэтым самым, і працэсам. І пры гэтым з таго, што я ўжо, ў прынцыпе, ўсё збіраю па дарозе і так, не хочацца гэта самае. Не хочацца як бы ўжо скіпаць. Было б шкада вельмі закінуць гульню. Вітаю, Вячеславіч. Вось, ну і код, тут движуха нейкая бясконца на фоне. Я разумею, што гэта ўсё ідзе вам у фіт, хутчэй за ўсё, таксама, там, ну, нейкі движ на дзе-небудзь што-небудзь упала, каты носяцца. Мне гэта значна гласней, чым вам, але і вам таксама трапляе. Ну і карацей, на ўсё агульным фонам ідзе. Раздражняе цалкам. Я магу пазбавіцца здаравенных оркаў мінай. Вось. Яны нічога не могуць зрабіць оркам. Реально я іх просто раскидываю. Калі яны пазбавяцца хаця б ад аднаго орка, гэта мне спрасціць задачу. Орк за храс. Насамрэч, гэта ідэальны бах зараз. Бачыце? Калі гэты чалавек заб'е хаця б аднаго орка, вось гэта ён зробіць.
тады я магу спакойна паспрабаваць зламаць, сабатыраваць гэту штуку сам па сабе. Гэта толькі адзін бок, з якога я магу гэта рабіць. think I saw something. What? No, please. I beg you. Good riddance. Так. А ты пойдзеш патруляваць альбо што? Зараз. Калі пойдзе, то давайте зараз карыстаемся гэтым. Няхай шукае мяне там дзе-небудзь. Only one left. Добра, захаванне адбылося. Destroying these things. Застаўся апошні. Slowly. 10. Yeah, stop whining, Sticks. Now, where is Almost it? done with this shit. Мы блізка насамрэч. 36 метраў. Aren't you? Это блізка. Я тэоретычна магу... Я не бачу, дзе я, блін. Што адбываецца ўвогуле. Вось там, бачыце? Ёсць. Я не бачу ні халеры. Чаму так цёмна? Гульня, чаму раптоўна такая цёмная стала? Я не бачу ні халеры. А 19 выйдзе Death Stranding 2 на ПК, і там смалены каточак будзе прыходзіць да Сэма ў пакой. Але ці можна будзе яго пачухаць, і невядома. Там будзе абнаўленне спецыяльнае. Кайфова. Няма ніякіх зменаў, не прыдумвай гульня. Так. Вось она яскравасць, давайте трошки подвысім, потому что может быть сонненько додалось. Не ведаю, хотя тут ледь побачиш, что. Так, там целый коридор. Знову ж, той момент, коли простей. Блин. Я думав, я думав, это звичайний чоловік, який просто напужається, я змогу його забити. Так, певно, для консолі обновиться. Ну, звичайно, так і робиться. Тобто, коли ми у початку нечто там було, там особливості ніякі для консолів, потім гульня крашнулася. Ну, наконт мінусов стикса ще. Ну, хоча, ладно, в викидуванні это нормально при низком бюджете. Просто, блин, мне шкода, что со стиксом сюжетно, я скажу, это абсолютно не протяг, это дорваная гульня от перших двух часток. Сюжет она не протягиває ніяк. Той сюжет, який був у другой частці, був оборваний, і гульня його не протягнула. Я пакуль за усю частку гэту я не побачив ніводної ніті, яка просовувалася у стиксі абсолютно. Ось, у нас нема амаль стикса у стиксі, у нас тільки дизайн узроўняў ёсць. Усе грошы ушли на дизайн узроўняў, ось і ўсё. Я зараз у працоўнай перапісцы написала замест стык, в контексте сварки труб написала 1 стикс на метр трубопроводу. Логично. Все нормально, это все в порядку. Один стикс з раніцы і здароўе паляпшаецца. Так, ось он катализатор тут повинен быть. Так. Я могу теоретично з вулицы проляцець на яго? Не? Так, гоблины ёсць. До гоблинов можно добраться. Калі б я мог неяк... Ага, там праз вакно можна пролезть. Я теоретично могу зараз супер пролет зрабіць і прилететь з вакна ўвогуле. Яны такого не будут чакаць. Мне ёсць ідейка. Вось тут, калі стаць на гэтую штуку і вылезці ў акно,
І потім скокнуть ось сюди. То можна стати на пляцоўку, пролезці скрозь акенца і зламаць гэты каталізатар з гэтага боку. All catalysts wiped out. Бо яны ахрэнеюць. Grab that quartz А зараз то чаму нельга назад? Keep an eye. Стыкс! Something's what the here? Што за херня? Тут-то я не ведаю просто. У один бок окно проходится, у другі не. Просто жесть абсурдная. Ну добра, падаецца зараз яно нас неяк захавала дзіўна, і ў выніку яно атрымалася, так? І вось зараз вось зараз у нас атрымалася. Ай, я не ведаю. Это, мягко скажем, раздражняе. Так, добра. Мы, па сутнасці, выканалі. У нас ёсць 2 кавалкі кварца. Той верхні мы можам забраць тэарэтычна, прям лёгка. Адзінае, што я, каб забрацца наверх, мне патрэбна схадзіць уніз. Усё лагічна. Бачыце? From this height, no one can see me sweat. Мы заберем зараз один кварц и другие, потому что мы, по сутнасці, усе неабходныя кавалкі зрабілі. І ведаеце што? Я не упэўнены, што я жадаю зараз скончваць дадатковы квест. Хаця час у нас ёсць яшчэ. Зноў заграз пра прагляд у мяне. У мяне нешта не працуе. Гэты тыдзень у мяне ўсё не працуе. У мяне заграз пра прагляд Твіча, і ён ставіцца на паузу. Нічога, я нічога не націскаю, ён просто сам па сабе ставіцца на паузу. Спыняецца. Хаця мне ён патрэбны бясконца, ён мне патрэбны заўсёды. Пакуль мы стрымем. На гэтым моменце нават Twitch лаганаў. Ну вось Twitch лагаў нешта, па-моему, учора адвальваўся. Ну карацей, ведаеце, нейкі такі сабе тыдзень. Адзінае пазітыўнае гэта тое, што гэты версію выкладзе 0.3.0 перакладу. Прям супер пазітыўная навіна. Quartz chunk isn't powering the prison security anymore. Something's off here. Stay sharp until we figure out what's going on, everyone. Don't let your guard down. Yeah, don't worry. I'll be long gone with that quartz before you figure anything out. Так, вось яны разышліся. Адзін застаўся там. Зараз уже вяртацца будзе, не? Не будзе. What was an intruder? Блін. Улса повна. Да блін. Я зараз назад пойдзе. Просто не тая кнопка націснулася. Ну, типу, не той расклад був у арештунку. Who's there? О, не, о, гоблін. Хто б подумав? Хтось, поглядите, ты там один на баллонике там сидишь, мужик. Опять придумывать. You won't be able to hide forever. Потому что все гроши уклали у дата-центры. Катаняки. Не вельмі разумею, про что ты зараз. Знял броню, и мгновенно меня забили. Давайте мину ему поставим, каб он сдох. Я зараз уже веду их маршрут, я просто міну поставлю на дорозі у яго, і он одразу скончиться. І ми просто скоротим себе покути. Quartz chunk isn't powering the prison security anymore. Something's off here. Stay sharp. Так, міни нема. Figure out what's going on, everyone. Я міну і не можу зробити, у мене не хапає Yeah, рештунку. don't worry. У мене є тільки здольності мої. That quartz before you Інквізитори, на жаль, не контролюються, розум їх не контролюється. Ну, можна забити, поки нічого з тим не робити, просто від одного позбавилися і нормально.
Прологі твіча. А, ну гэта. Shut up. Just Do you not want the pain to stop, Styx? Why are you fighting us? Why are you fighting at all? who cares? Maybe I just want to piss on your parade. Maybe I'm driven by spite alone. What difference does it make? I'm not giving up. Not yet. Довольно дзіўны канфлікт яшчэ, які мне не падабаецца. Это канфлікт Стыкса з Флаксом, які выкліканы толькі тым, што Стыкс залежыць ад кварца гэтага. Просто літаральна кварца залежна. І ўсё. То бок асноўная тэма гульні гэта яго залежнасць, кварцавая залежнасць не дае яму, не адпушчае яго. Усё, канец. Я вам патлумачыў увесь сюжэт гэтай часткі Стыкса. No, not. Увесь канфлікт, усе складанасці, ўсё пабудавана толькі на гэтым і больш нічога. Просто няма больш нічога. Я не тое, каб перабольшваю, тут у сэнсе прыбядняю гульню, тут рэальна не адсутнічае нейкія сюжэтныя лініі, акрамя гэтай. This. І гэта дзіўна, гэта прям дзіўна. Так, добра, у нас апошні застаўся, кавалак кварцу. Мы руну яшчэ можам пашукаць. І яна, па ідэі, павінна быць... А, вось яна, дарэчы, хутчэй за ўсё яна і паказваецца мне зараз. Вось там. На за ёй сходзім. Ага, тут не так-то просто. Ладно. Тады я пашукаю яшчэ праход. Там абавязкова будзе яшчэ адзін праход. А маглі бы зрабіць так, то бок ёсць такое, што ты самае, оркі з'явіліся, ты такі, вау, оркі. Там у Стыкса яго жыццё, тыпу, шмат чаго насамрэч, шмат чаго. Але гэта ўсё мінус, тыпу, яно просто так не робіцца, я спецыяльна зараз забіўся. Каб уніз не трапіць і не прыйшлося падымацца, яшчэ даўжэй абыходзіць, прасцей памерці было. Вось, вяртанне да оркаў, а вяртанне гэта адбылося імгненна. То бок, просто такая арчыха такая, я ведаю, што ты орк. І ўсё, і мы абмяркоўваем оркаўскія справы. Дарэчы, не, мы амаль нічога не абмяркоўваем з ёй. Так просто ўзгадваецца мімаходам, што, мы насамрэч орк, і, тыпу, у нас насамрэч ніякіх праблем няма з нашымі плямёнамі. Чаму мы ў выгнанні, загадка тады застаецца. Тыпу, гэта прям... важны момант у серыі быў бы, але ён абсалютна не сыграны, прапушчаны. Я кажу, у меня такое адчуванне, я ўжо выказваў гэта меркаванне, ёсць адчуванне таго, што проста не хапіла працы сцэнарыста. Тыпу, прям вельмі моцна неяк. Вось. На Эйл Эбі адпраўляецца 1000. Ці мы маглі бы гэтым разам нарабіць справу ў дворфу? Мне пытанне да лакацыі няма. Лакацыі ачмурэнныя. То бок, тое, што абрана, гэта Экінаш, што важна было доўгі час. Тыпу, Экінаш гэта першая частка гульні, і гэта важная частка гульні. Тыпу, серыі. Падзеі ў Экінашы. Далей у нас ёсць гэтыя... Так, а можна неяк? Я просто хотел бы... Давайте просто небачностью скористаюсь. What was that? There! I'm gonna check on that. Ось она руна. They've heard about that rune Ren mentioned too. Yeah, it was nothing. Так. No, please! I beg you! Это выключно для того, каб зручна выбрацца адсюль. Вось і ўсё. Ось настолькі матывацыя падае. Так. Карацей, лакацыі. Гэта Акінаш, важная штука. Прям важная, круто, што яны дадалі Акінаш. Я вельмі шчаслівы Акінашам. Акінаш як скарыстаны? Ніяк. Гэта лакацыя самая слабая лакацыя, хоць і мае унікальных ворагаў, і падаецца там цёмныя эльфы, якія былі ў папярэдняй частцы. Гэта нікуды не развіваецца. Гэта нікуды не вядзе. Бяром лакацыю з оркамі. Таксама вяртанне Стыкса гэта прям стыксаўская, для самого Стыкса вельмі важная лакацыя. І эмацыйная, і размоўная, і крацей. Шмат чаго можна было бы распавесці ў ёй, таму што яна важная, яна прям важная. Нічога з гэтага не грае ніякай ролі.
А далей у нас ёсць горад людзей, як звычайна. Ну гэта даволі дэфолтная. Гэта, дарэчы, самая прапрацаваная лакацыя. І з ёй у нас галоўны канфлікт інквізітар. То бок інквізіцыя наш галоўны канфлікт у гульні і галоўны вораг як бы у гульні знаходзіцца, ну умоўна можна сказаць. А галоўны вораг гэта інквізітар сам. Гэты Джефруа, які па сутнасці скончыўся таксама ні на чым. Ён нікуды не прывёў пакуль гэты Джефруа, ён проста існуе як канфлікт і вораг. І ён ужо зараз частка флакса, я так зразумеў, ён ужо забіты, можа быць забіты. Вось. Ну і карацей, усё. Канец. Няма развіцця ніякага, 0. Ён адсутнічае проста. Ён быў выкінуты за непатрэбнасцю. І я не ведаю, што мне з гэтым рабіць. Ну, тыпу, як мне... Што? Я нават не ведаю, чаго мне чакаць у канцоўцы. У канцоўцы у нас ёсць 3 лініі сюжэтныя. Оркаўская лінія, якая не раскрыта абсалютна 0. Я нават не ўпэўнена, што яна існуе. Яна настолькі не раскрытая. Я, можа быць, перапрыдумваю яе сабе. Потым у нас ёсць гэта самая лінія флакса, якая не раскрытая таксама, акрамя размоў з флаксам. Якая таксама я не ўпэўнена, што яна існуе. То бок, ну, гэта размова, гэта адзінае, што гульня прасоўвае мне на пярэдні план, і падаецца, гэта павінен быць асноўны канфлікт. Што гэта канфлікт, я не ўпэўнены таксама. Далей, інквізіцыю таксама ўжо палічыў, так? Таксама я не ўпэўнены, што інквізіцыя будзе далей. Я не ведаю, што будзе ў канцоўцы. Я нават не ведаю, аб чым яна будзе канцоўка. Калі нейкі, ну, па тыпу катарсіс у канцы адбудзецца, то невядома, на якую тэму ён нахрен будзе адбывацца, таму што няма тэмы іншай. Ну, тыпу, няма тэм. Вось такая праблема. Я пра сюжэт гульні. Мы развалілі вежу, нагадзілі цёмным эльфам. Гэтым разам можна было бы штосьці дворфам зламаць. Так, ну, гэта можна было бы. Так. Сюжэт можна было бы, але нават у межах таго, дзе працуе гульня, нават тое, што яна раптоўна, па-першае, яна забіла поўнасцю на другую частку у пэўны момант. І такая, неважна. Тое, што было ў другой частцы, ведаеце, можете забыць усё, што там было. Цудоўнае захаванне яшчэ атрымаў. Просто так на халяву сабе. Захаванне складаная штука, таму... Блін, гэта не той ўзровень, мне патрэбна ніжэй. А ёсць спуска які-небудзь? Падаецца, няма. Блін, ладно, просто ў акно пабяжым. Да нахрен, ідзіце. Яны там шукаюць саборы, а я ўжо звонку, в прынцыпе, даўно-даўно. Так. Які квест робім зараз? Збіраем кварц. Мы рабілі гэта ўсю гульню, і мы працягваем гэта рабіць. Вось ён наш квест. Крадзем кварц. Зараз у саборы. Гэта ўсё. Ну, тыпу, каб вы разумелі, мы за ўсю гульню 3 разы 3 вялікія хвалі збора кварцу рабілі. І збіралі дадатковыя квесты, дадатковыя прадметы, якія не нясуць ніякай нагрузкі лорнай, сюжэтнай, яны проста існуюць. Ад гэтага чэла пазбавіліся. Хлопча, табе нормально? Оп, нормально. Так. Кварц вось там. Трэба толькі знайсці, як мне файна бы да яго дабрацца бы. Вось прыкладна так. Вось нашыя сюжэтныя праблемы. Мы робім тое ж самае, што рабілі ў самым пачатку гульні. Па сюжэце на якім моманце інквізітар быў захоплены кварцам. Мы усё. Ну, тыпу, я распавёў сюжэт. Інквізітар захапіў кварц, мы яго зарэзалі. Ну, не мы, а там нам дапамаглі. Мы зараз нічога, ну, гэта асноўная падзея, якая адбылася за апошнія 2 стрымы, там, 3. Ну, каб разумелі. І я, конечно, трошки утрырую, там былі менкія моманты, фразы, за які можна зачапіцца і штосьці выцягнуць. Але я разумею, што яны нікуды не вядуць. А яны важныя, калі яны кудысьці вядуць. Яны нікуды не вядуць. Гэта праблема. Даволі сумна ў гэтым сэнсе. Дарэчы, мы можам адкаціць складанасць, каб хутчэй прасцей. І гэта мне ў галаву не прыходзіла, дарэчы. Так.
Гульня складанасць можа быць 10. Просто мне падаецца, гэта тая складанасць, якую адключыць немагчыма. Гэта адзіная складанасць, якую нельга пераключаць. Мова. Мне падаецца, не. Гэтую складанасць пераключыць дакладна нельга. Налады, доступ. Я не бачу. Не, гэтай налады просто няма. Яна ствараецца хутчэй за ўсё з ёй. Ну, гэта нармальна, як бы для такіх складанасцяў. Яны часта ідуць трошкі паасобку, і яна не дазваляе хутка пераключацца. Даволі часта. Это не нешта новенькае. А можна сабе неяк наверх забрацца? Блин, цэлы пакой. Ведаеце, вось, глядзіце, ачмурэнасць гэтага пакоя. Гэта тупіковы пакой, з якога нельга нікуды выйсці абсалютна, ну, то бок толькі на вуліцу, так? І усё. Ён нічога больш не робіць. З яго немагчыма нават з маёй тэлепартацыяй пралезці скрозь гэтыя вось сценкі. Але не, пачакайце, вось там можна пралезці, падаецца. Вось, не, ладно, я хацеў паскардзіцца, але не, я просто слепы. Так. Арган вялікі. Вось да яго ідзем. Гэта па плану. І вось гэтыя два чэла. Тут нябачнасцю можна альбо забойствамі. Абодва варыянты падыдуць ужо. Я не буду спрабаваць гуляць у сваю гэтую гульню. Типу, не заўважце мяне. Так, там можна вышэй прабрацца, так? Вось так можна зарабіць. Чакаем, пакуль адзін яшчэ падыдзе, а двух пазбавімся адразу. Па сюжэце, вось сюжэт ён будзе тады, калі мы да яго дойдзем. Таму што мы, па сутнасці, у нас быў канфлікт з інквізіцыяй, але інквізітар як бы мінус. У нас застаўся толькі кварц, і мы, давайте, тыпу, трошкі падсумавання. Мы, тыпу, спрабуем выратаваць сусвет, таму што сусвет спрабуе... Згадаў, дакладна, у нас жа ёсць пэўны канфлікт. Кварц — гэта механізм планеты, які павінен знішчыць усё. Просто раптоўна нам гэта ў адной фразе пракінулі ўсё. Ні наступстваў, ні паказвання сітуацыі, нічога. No. Everyone's responsible for their actions. Even now, you think you could have stopped this? There must have been a moment. Never mind. То бок нават вось гэтая размова, яна была бы цікавай, калі б яна была ў цікавым кантэксце. Кантэкста няма. Сам. А ты така трошки сумна балюча. Так. Давайте вось так зробім. У нас одна здольнасць толькі не адкрытая. А вось тут можна было бы сабе што-небудзь забраць. Вось гэта, напрыклад. Удар флакса. І стан яшчэ. У нас там пары пунктаў досведу насамрэч не хапае да поўнага калекцыі. Гэта быў апошні. Гэта апошні насамрэч кавалак. І вось глядзіце, зараз у нас пойдзе сюжэт, прям сюжэт, тыпу, і гэта хутчэй за ўсё завяршаючая місія будзе нават раптоўна. Я не здзіўлюся, калі наступная місія будзе раптоўная апошняй. Я зараз спецыяльна, каб гэта праверыць, я не буду выконваць вось гэты, хаця тут у падзямеллях, тыпу, тут недалёка. Не, я буду доўга вельмі шукаць у падзямеллях. Давайте валим отсюда. Где-нибудь выйдем. What was that? I'll check it out. Так, нас зауважили трохи. У окенца туди можемо вилетіти. Куди би мені так вибратися та?
Тут падзямелі ёсць. Я магу выбрацца ў тыя падзямелі і знайсці... Так. Чалу тут не будзе. Вось, і праз падзямелі яшчэ знайсці апошні collectibles, але шчыра я ўжо не вельмі бачу сэнсу. Хаця, ну мы можам, конечно. Падзямелі вось яны. Типу, я вось на іх узроўні, так? Мы можам яшчэ скарыстацца тое, што я рабіў. Просто мы ўжо там былі, і там прям духата, і незручна, і вось гэта ўсё яно пад намі, вось гэта падзямелі. Ось, бачыце, там жукі? Ось там наша падзямелі. Давайте зробім адну спробу. Блін, трэба было захавацца. Ну, типу, триггернуть захавання. Можна зачапіцца што-небудзь? Хуткі план адыходу. Let's take a look. Ага, ледь не зачапілі. Просто, калі што, мы бяжым у акно скотчам. Так, ну і тут ресурсы яшчэ ёсць. Дзесьці ў гэтых падзямелях, карацей, ёсць яшчэ адзін ресурс, а тут шмат жукоў. І больш нічога. Опс, разлаваў іншых жукоў. Якія мяне зараз імгненна заб'юць, так? Опс. Я спадзяюся, што мяне захавала хоць дзе-небудзь. Не? Мяне захавала хутчэй за ўсё, як толькі я кварц забраў. Так, як толькі я кварц забраў, ён адразу мяне захаваў. Да, так. Got enough quartz. Better swing by the Zeppelin. Ведаеце, што не, я можа быць, я сабе дазволю зараз адну спробу, але я нешта не бачу сэнсу асабіста. Ну, яно змарыўся, трохі ёсць. Яно, ведаеце, типу, трошки змяшанае расчараванне, трошки агульнае раздражненне, і яно неяк не складваецца гульня. Ну, ось, ну, яна не працуе як гісторыя. Прям не працуе. Калі б мне сказалі, о, гэта просто адкрыты сусвет з стыксам, типу, калі б я так яго бачыў, то, можа быць, я бы спакойна да гэтага паставіўся. Давайте я просто пролячу пакуль, потому что захаванне спрацуе. Я паляпшэнне, по-моему, не ўзяў. Паляпшэнні, так. Давайте, можа, здольнасць сабе гэтым апошнюю ўзмацнім. Так, вось пункт резонансу, вось гэтая. Так, вось тут можа быць яшчэ такую, і ўсё. Там не хапае 4-5 пунктаў яшчэ досведу, але хрен з імі. Трэба было абраць кропку, якая пабліжэй будзе. Таму што ён зараз паляціць. Ну, маральна. Ну, так, ёсць. Я не здаволены. Захавала мяне? Захавала. Добра, давайте заб'ем. Апошні квесцік гэта дадатковы рабіць не будзем. Што насамрэч я ў міліметры. Столькі намаганняў. Я калі праходзіў толькі асноўную сюжэтку, то, можа быць, і сэканоміў сабе некалькі стрымоў. Літаральна, я думаю, 2, 3, можа 4 стрымы толькі на тое, каб гэтыя дадатковы квест рабіць, які нікуды не вядуць. Просто нікуды. Вось. Але ладно, можа быць, зараз хоць сюжэт на нейкая ўзнагарода будзе. Ацэнку, можа, пакажуць нават на цэлых 30-40 секунд. Looks a little rustic compared to your previous work. It's nice to have limitations sometimes. Forces me to think outside the box a little bit. Plus, this one is made to order. Made to what? Why didn't you tell me about this? Do you have an objection? Should we make it a whole thing? Only on principle. That seems okay, all things considered. It is. You can climb anything with it. Oh, the places I'll go. We're in position. Is he ready? Okay, seriously, what is going on? We need you to infiltrate Turquoise Dawn to get all the artifacts our shamans gathered on the ritual.
We discussed that plan at length. You kept falling asleep 3 seconds in. That doesn't sound like me. It's not your fault. It's a reaction of the flux inside you. We should be thankful that forcing you to nap is all that it can do. So, turquoise dawn, right? Should be easy enough. We're taking a different route than usual. It should bring you straight to the heart of the shaman's quarters. Yeah, okay. I'll just take everything I see. And I'll be back before dinner. Мы адправляемся на тэрыторыю оркаў, каб скрасці артефакты, якія сабралі оркі. Чаму, для чаго, я не зразумеў, але яны сказалі, што я прапусціў увесь план, таму што Стыкс вырубаўся вельмі часта, таму што флакс яго прымушае. Нам зноў гэтага не паказалі, нам толькі расказалі, што таксама дрэнна. Лабірынт успамінаў. Угу. Окей. То бок сэнс нашых дзеянняў нам нават мы не ведаем яго. Нам літаральна гульня сказал, ты не разумееш, таму што ты не можаш это зразумець. Вось і так вось. Добра. Зона камень кварца там дзесьці. Нам далі магчымасць караскацца. Я толькі не ўпэўнены, што ідзе яна сябе праявіць. Я сказал, что мы можем караскаться, где пожидаем. Ну то все, бачите, у меня абсолютно не абмежавана зараз перасоўванне по любых вертыкальных паверхнях. Альбо толькі по кварцу я могу так рабіць. Не, абмежавана. То бок не абы-дзе, не абы-дзе. Делал праходжанне. Ну так, калі не тупіць, то можна заўтра скончым. Ну так. Просто калі я зараз не зраблю, я можа быць... Стыкс. Мудак ты, Стыкс. Ён не хацеў зачапляцца зараз, я натискаў. Кварц нам больш не шкодзіць. Он тыпу шкодзіць, але гэта... Мы просто вырубаемся, але нам сказалі, што Стыкс вырубаецца час часу. Засыпаем. І ўсё. Нам нават не паказалі, як Стыкс так робіць. Вось, нам далі па сутнасці здольнасць караскацца, нам шыпы такія прычапілі у кішэнькі. Вось, што як бы круто. Забег па сцяне. Ну, падаецца, не. Не хоча скончваць. Так, я думаю, што, як бы, ведаеце, трошки шкада не выканаць тую хрень. Типу, так. Давай, Стыкс, наверх. Трошки шкада не выканаць там мелкія гэты квест. Можа быць, мы яго пойдзем ды зробім. Цікава будзе, калі ён будзе заблакаваны і тыпу яго нельга ўжо выканаць. Ну ладно, паглядзім. Слухайте, я паляпшэння не накідываў. Так, гэта мы абавязкова зробім, кісалту сабе зробім. Ну все, просто паскарэнне часу і праскочылі там за танную колькасць бурштана. Складанае жыццё перфекцыяніста. Ну, шкада просто, ну, типу, мы столькі часу згубілі, а адзін квест не дарабіць, які рэальна там пад нагамі быў. Ну, нешта шкада трохі. Так, а тут мне прапануюць рывок прям далёкі зрабіць, так? Ладно. А што я павінен далей рабіць-то? Типу, ўніз упасць. І Стыкс вырашыў, што лепей разбіцца, чым, блин, паспрабаваць зачапіцца. Ну, цудоўна. Ладно.
Ну, типу, я могу лазать дзе пажадаю, але толькі ў спецыяльна адведзеных месцах. Вось такая вось у нас як бы рэнь. І на іншых лакацыях я не тое, каб бачыў, каб гэта пашырала мне лакацыі. Насамрэч. Типу, яно не тое, каб прям пашырае іх. Калі вось гэтая лётаючая штука, яна рэальна для перасоўвання карысная, цікавая, то у тых не, яно хутчэй не. А куды мне, а што мне? А, боже, там універсі дзесьці ёсць. Я вось з гэтымі караскалкамі мне ў секіро захацелася пагуляць больш. Потому что наверх там заскочыць, дзе-нибудь бегаць весело, ну, типу... Таксама можна... На тэрытарыйна будзе як стыкс, таму што ты... Яна на палову стэлс, але ўсё ж такі баявы стэлс. І сюжэта больш. Так. Куды гэта мяне вядзе? Так, пачакайце-ка. А, зразумеў. Сюды. Ага, то бок вось так мы будем рабіць, так? Дарэчы, раз мы праз карані праходзім, мне ўзгадалася, на урачай тэрыторыі я магу там таксама праз карані пэўныя прайсці тэарэтычна. Там можна паглядзець, але зноў жа я так настолькі мала надзеюсь, што там я нешта цікавае, прям цікавае сустрэну. Бо сакрэтачкі мясцовыя нейкія такія, слабаватенькія. Просто больш ресурсаў, можа быць, адна нейкая там узнагарода невялічкая і ўсё. Так, усё, у нас ворагаў ніякіх няма. A giant roach. Guess I'll have to sneak around. Так. Fantastic. Не, мы там напрямую мы там не пойдем. Мы пойдем у обход. Потому что унізе жесть нейкая адбываецца. Так. А, можна упасть униз. Зачапіцца няма дзе, так? Ну, добра, тады падаем. Так, унізе няма куды. Тут таксама придется выходзіць. Жучки. Так, схаваемся вось у гэту штуку. Яна сюды не заходзіць дакладна. На Knights of the Old Republic Lord de Sithel отправляется 500, дякую вялікі. Навошта мне гэты кварц? Тут. Ладно. Ні для чаго. Оп, мимо пропустили. Цікаво. А чаму там нейкі проход ёсць? Давайте проверим. Нейкага жучка прывабілі сюды. Што гэта такое? Так, яно вядзе кудысьці далей, але мне паказвае напрамак не туды. Цікава. А, гэта вяртанне назад усё зразумеў. Толькі яно неяк зроблена так, быццам бы я павінен прям спяшацца. Типу, шмат ворагаў будзе альбо нешта такое. Паглядзім. Що за ўсё будзе тут сцэна такая побега.
Ось. Ну, дизайн локацій все ще триває. Я можу скардзіцца на шмат на што ў гэтай частцы, але дызайн лакацый у мяне няма ніякіх прэтэнзій. Кайфова зроблена. Ну і расстаўлена ўсё такое вельмі дасканалае. There's the stone. Так. О, катсцена. Нічого б сабе, шмат катсцен пайшло. Come on. Come to us. Come to us. Come to us. Угу. Ну-ка, почекайте-ка. Where are you? Come here. Опаньки. On my way, father. Это вось так мы выглядалі до таго, як зменшыліся. Это на штата. Ось гэта круто. Perfect. The ritual begins now. Сегмент з флешбэкамі, проста ён патрэбен быў гэтай гульні у пачатку. Let it guide you. Ён літаральна патрэбны быў у пачатку. Вельмі даўно-даўно. Sticks, my boy. Are you all right? Whoa. I'll manage. I didn't expect the potion to hit quite so hard. Good. You're ready for your trial. Walk the path of our ancestors, and your future will be revealed. They alone will determine whether you can continue your journey to become a shaman. Выпрабаванне трэба прайсці шляхам успамінаў, каб духі продкаў вырашылі, ці мы можам стаць шаманам ці не. Two seeds await where one heart must stay. Those lights must be the glimmers the prayer spoke of. Better follow them. Раптоўна неяк нас One пераключыў на rests гэта. upon a forgotten stone. Што я сябе не кантралірую амаль ніяк. Бок гэта само па сабе адбываецца. That's one. Now, let's see where the second one lies. Ён ішоў за агеньчыкамі. Хутчэй за ўсё мне за Стыкса прыйдзецца, ну, ўжо не ў ўспаміне, а за гэтымі жа агеньчыкамі хадзіць. Another lies on a silent throne. Two seeds down. The heart awaits now. Amidst the roots where shadows flow, a quiet heart lies buried low. This cavern must be the heart the prayer spoke of. One seed will seal, and silence will grow. The other leads where waters still flow. First step of the ritual is complete. Now let's move forward. What the fuck is all this? Are you trying to piss me off? Because if so, congratulations.
Come to us. Yeah, I get it. I get it. В особенности так мы повинны повторить свой успамін, якби Finally ось от back in my own skin. No glimmers for me, of course. Guess I'll have to find my way alone then. Did you set this up, Flux? What's your game here? Я просто повторяю гэты же маршрут. Hey, Flux. If you're trying to fuck with my head, you're on the right track. Где там перший? Ось він. Closing the cap. Here we go again. Now, open the cavern. Let's pray this isn't... Ось, наганяємо свій успамін. Эта сцена, яна павінна была быць дзесьці ў пачатку, шчыра. Ну, типу, ось флешбекі, нейкія, типу, у сярэдзіне можа быць. У нас просто нічога падобнага ўсю гульню не было. А зараз агеньчыкі. Could shamanic power be at work here? Truly fascinating. Одна лілія, две лілії. Утягнув з текстовий сюжет, ну. I get it now. The water doesn't just cleanse, it transforms. Ну, типу, яшчэ адзін сегмент, у якім мы павінны хадзіць за ліліямі. А у выніку заскокнуў на стрым, адразу раптам даведаўся, што стыкс зменшаны. Ну, спойлеры да усіх частак стыкса. Стыкс.орг. І зараз гэта яго ўспамін, яго жа ўспамін, як ён хадзіў гэтымі самымі шляхамі, калі быў шаманам. Калі збіраўся стаць шаманам. Шаманам я так і не стаў. Так, правы, левые. Право, лево. Хорошо, окей. Flowing water, wash away my doubts. Carry me where the unseen calls out. I am purified, body and soul. At the threshold, the spirits await. Time to face the last step. Я не ведаю, павітаўся, не павітаўся, вітаю яго па-азерскі, я пракаментаваў, але не памятаю, каб павітаўся. А, пачакайце. Дзіўна. Толькі тут гэтыя самыя ліліі гэтыя закрытыя, падрозненне таго, што было ва ўспаміне. Hey, Flux. Is this where you finally face me and try to take control of me? Still no answer. What? Did I break? I can't believe you made me go through this damn trial again. You really tried to break me, didn't you? It's time to face the elders. A shaman is defined by those who came before him. The sacred link between the living and the dead. Ah, dear Styx. So you managed to reach us, as I see. How has your trial been so far? I will tell you when it's over. Trial's not done yet. Wise words, perhaps. But once the trial ends, your path might take an unexpected turn, and we might not get to talk again. What do you mean? This labyrinth does not simply test your will and wits, Styx. It threads its fingers through your past, your future. Everyone who walks here might be forever changed. When you stand before the Ancestor Council,
It will not be judgment you face. You will confront all you've been and all you might become. I am not afraid of facing them. I will take whatever comes with purpose. Then remember, Styx, this trial shapes not only your future, but your very essence. There may be no returning from what you choose. Then I will walk this path, and whatever it shapes me into, I will carry it forward. Go on then. The council awaits. Let them show you who you will become. Ось, гэта, па сутнасці, яго выпрабаванне духамі і яго продкі, рада продкаў, яна яго выпрабоўвала зараз. Мы ідзем па тым же самым шляхам. But the test lingers. Others have stood where you stand and fallen where you may yet fall. We see the threads of your future, Styx. What you seek lies beyond even our sight, but reaching too far may cost you the way back. Tread carefully with Mother Earth's gifts. Not all that is offered is meant to be taken. Remember, Styx, amber does not bend, it reshapes. Will you mold it, or will it mold you? I will mold it, elders, and ensure its power does not consume Мгм. me. You have my word, and I will see it through. Your Я future is зрозумів. still unwritten, but the clay you mold may leave more than just Ён павінен быў traces прайсці of выпрабаванне бурштыном, але не прайшоў яго, ён здаўся. Ну, хутчэй за ўсё гэта і адбудзецца. Ён праваліў у выніку бурштын, змяніў яго замест таго, каб ён змог кантраляваць бурштын унутры сабе. І ў гэтым правал быў яго выпрабаванні, таму ён стаў, ну, змяніў свой знешні выгляд. Таму што гэта пад уплывам бурштына. Ён аддаўся, ну, яму. Тое ж самае здарылася і з кварцам. Типу, ён выконвае загады. Яго. Guess it's time to talk to some ghosts now. When's this shit gonna end? Ah, dear Styx. So, you managed to reach us as I see. How has your trial been so far? Oh, Він те ж саме каже. sake, not you again. Do you ever change your lines? And yet, you too have changed, Styx. I don't remember you being This smart? this small, I would have said. Ouch, that hurt. But I guess I had it coming. What are you doing here, Styx? Your path is already written. What do you seek? An exit. I just want to get out of here. The flux is messing with my head. I know it, and you do too. What do you mean? What is that flux you're talking about? You Я нічого про флакс не exactly ведаю. what I'm talking about. You're all part of that shit show. Stop pretending. The flux is a part of us, just as we are a part of it. It guides us, as well as we guide it. Then guide me to the Ancestors' Council. Time to put an end to this crap. Ну і що Рада скаже на маленького Стикса? You already stood before us once. What are you doing here? I was hoping you'd tell me. Isn't this some Flux's doing or some shit like that? What does it want from me? The flux didn't make you do what you did, Styx. We warned you about the amber. You fed on it anyway. And now look at what you've become. Is this you trying to get inside my head by making me feel guilty? How sweet. But yeah, it definitely feels like some shit the Flux would pull. You've gone too far with the Amber Styx. It's changed you in ways you can't even begin to grasp. Amber didn't change me. It made me who I was always meant to be. Amber kept me from falling into the Flux's grip. Guess you can't say the same, can you? You don't understand. We warned you, but this path, it's not what we envisioned. See? I know my ancestors would never throw me something like that. So wrap this thing up and let me get back to the real world, please. You think you're in control, Styx, but the flux has already marked you. There's no turning back now. Yeah, whatever. Save your breath. I heard enough. See you. Never. Ну, у выніку ён то змяніў, ну, ён прайграў выпрабаванне, таму што я не зразумеў канкрэтна, у чым канкрэтна момант правалу быў, я зараз так разумею, нам зараз і пакажуць гэта, прям візуальна.
Але гэта не what тое, што ён now? павінен быў I рабіць. did your little tour, had my little experience. Now what do you want? Join us. Come to us, as will all things. You already know my answer to that. You can't make me. Can't we? Whoa. What are you? Is this the future my ancestors have planned for me? I'm quite the improvement, don't you think? What are you? I'm not you. I'm nothing like you. Flux is fucking with you to fuck with me. It's as far as our relationship goes. Why are you doing this anyway? Aren't you a scientist? Yes, I am. So why the whole shaman thing? Worshipping Mother Earth and all that crap? Some of the more sensitive knowledge of Orc culture is restricted to shamans. I believe this is the path Mother Earth has chosen for me. It will lead me to the discoveries that I seek if I do the necessary work. Yeah, about that. Forget it. Nothing I say will change your mind. I'm not you, but still, I know you. More than I want to. I'm looking for information about a ritual. Something about quartz. With the flux taking over the world because it's off balance. Anything sound familiar? If you're trying to get me to share shamanic secrets... No, of course not. Look. How would I even know about it in the first place, right? Must be that I'm in the loop somehow. And even then, what am I gonna do with knowledge like that? Write a report? Look, come on. Neither of us is enjoying this. Just tell me what you know, and I'll get the fuck out of here. You use amber? Well, amber disturbs the flux's link to Mother Earth's creations. It was never meant for mortals' consumption. It changes them. So the particularities of an amber creature would be unpredictable to the flux. So long, Rakash. Флакс не готовая да, ну, не падрыхтаваная, каб змагацца з істотай бурштына. Это две абсолютно розныя крыніцы. Let's never do that again. Where the fuck are those roaches spilling from? Так. Добра. Атрымліваецца, у катсцэне мы Стыкс размаўляў з самім сабой з мінулага і спрабаваў атрымаць нейкую інфармацыю. І атрымаў насамрэч. Ёсць падказка, што... Ну, як падказка. Гэта трошкі было, я ўжо гэта нават агучваў. Таму гэта было трошкі відавочна. Тое, што па сутнасці бурштын, камбінацыя бурштына і істоты, ну, бурштына і флакса, то бок кварца гэтага, гэта не тая камбінацыя, якая ўвогуле павінна была з'явіцца ў прыродзе. І флакс не ведае, што рабіць з істотай такой. Мы таму не пад яе кантролем, таму што мы ніколі не з'яўляліся, ну, тыпу, мы былі оркам, але ў аснове сваёй яшчэ занадта змяшаныя з бурштыном. Так. What's the saying? So far, so good. І Стыкс падбіў Стыкса выпіць бурштын. Вось гэта пытанне яшчэ. Таму што, можа быць, ён рэальна са сваёй будучыні праз гэты рытуал змог сам сабою паразмаўляць. Можа быць, гэта рэальна размова адбылася. Але гэта можа быць усё сном сабакі і гэтага нічога не было. Ну, таму што гэта проста рытуал.
який дозволяє з успамінами сьогодні зустрітися. You really think the amber allowed you to escape? Yeah, I just did my thing. Let the flux kill me, and then I came back. Better than ever. What do you make of all this? Was the vision a trap set by the flux? What Styx heard fits with a few scattered theories I managed to gather. But what it said about the Flux's link to Mother Earth being cut... Oh, no. I don't like that. What is it, Ren? Cutting the Flux's link to Mother Earth would be the best way to disarm it. By trapping it in amber? Or inside an amber creature. Now, you wait a minute. I am not becoming a fucking flux puppet. If you could gather enough quartz inside you, if you could harvest the power of the quartz stones to force the Flux inside your body... He'll die. I'll die. That must be what the ritual was about. Preserving a body long enough to allow the gathering of quartz, and cutting its link to the Flux. So, that's your plan? I get more quartz, and then I die? Maybe not. This ritual was conceived before the existence of goblins, maybe even elves, correct? Which means it doesn't factor in any manner of amber creatures. Which means we can modify it so it does. It is a possibility, yes, but we'll need to look into it closely. The power of a single quartz stone might not even be enough to trap the Flux. In the end, that's your call. We can't force you to do this. We can't. Looks like you're gonna be stuck with us a little longer. I've got nothing better to do. So, after a few tweaks of the compass and the map, I managed to find 2 relatively accessible quartz stones. Will it be enough? The first one we already know of, right there in Turquoise Dawn. Is there any way I can skip the Flux's sideshow this time? I'll try to contact the shamans who stayed loyal to our elder. They're the only ones who can help. If there's any of them left... Moving on, the other stone is here, near the top of the wall. That looks like the embassy. Makes sense. I'll need your support on the ground. I didn't expect otherwise. I'll be in my workshop if you need me. Who knows? Maybe I overlooked something. Probably not. Короче, у них очмурений план. Набить Стикса кварцем і зробити, щоб він помер. Може бути, вижив. You know, sometimes I wish you never hired me in the first place. That some petty thief got the jump on you before you even reached Thoban. That's fair. But for what it's worth, I don't regret trusting you. Yet. А это что за женщина-халк? Это орк. Это орк. Шаманка. Так, давайте сдадим квесты. Видите, что мы не будем больше робить додаткового квеста, мы просто скипнем их. Мы будем идти одразу тільки по основному квесту. Зараз ви здивитеся, але основний квест гэта сабраць больш кварца. Вось наш галоўны квест. But I'll let you know if something turns up. In the meantime... Yeah, sure, I'll drop by if I need to improve my rune slots, like always. Styx, you're just in time. Turns out the mage smiths got their orc runes from our own warriors. Yeah, met those traitors, bastards. Мы атрымаем гэты дадатковыя місіі, хрен з імі. They've wanted the shamans gone for ages. Два кварцы знаходзяцца на тэрыторыі оркаў, і зараз толькі 2 засталося. Адзін на тэрыторыі шаманаў, які мы бачылі здалечыні, так? І яшчэ адзін у амбасадзе на сцяне. Вось і ўсё. Агучка, яе так сабе, я бы сказал, гэта не самая вялікая праблема ў гульні. The question is, now that you know, how do we approach it?
Our only chance lies with the Elder. If she's still alive, she will know how to calm it. And if she's dead? We'll find another way. Can I help you? Добре. Так, Джарак, тебе повинно быть что с тем? Thanks for gathering the last pure crystallized amber sources. I do feel like I'm helping the Dark Elves. Even if I no longer stand with them, I feel at peace. Glad to hear that. Ну все? Або у тебе знову з'явиться квест? Джарак? Типу квест быцем бы и нормально... А, ладно, он пошел анимацию... At least Lysrel didn't get her hands on a quartz stone, right? Not for lack of trying, I imagine. What's gonna happen to her and her followers now? Back to the ruins of Karangar? I don't know, and I don't care. Sure, you keep telling yourself that. На колькі адсоткаў гатовы агулам пераклад дыскалізм яшчэ шмат засталося. Я не вельмі жадаю дзеліцца адсоткам, таму што адсоткі гэта не паказнік насамрэч праробленай працы, на мой погляд. Але ну яшчэ шмат наперадзе. Не больш за чацвёртую частку. Nothing much ever happened in Thobin. And look at you. Oh, so I'm the problem. Great, thanks. Што за іх all-inclusive? Гэта літаральна чэлы, якія, ну, типу, насамрэч нішто іх разам не трымае. Ну, типу, гэта каманда проста выкінутых, типу, чэлаў. Чаму з Жаракам усё яшчэ можна паразмаўляць? No word from my sources. Добра, а чаму ён падзначаны, типу, я ж выканаў усе квесты яго? Ну, реально, мне з асноўнага толькі Хелдрін і яшчэ руны. Боже, я не буду гэтага рабіць ужо. Тошна ад іх. Так. Проникнение. А што там была, типу, вось. Трошки здароўя вяртаем. 2 руны у нас засталося яшчэ не сабраныя. Калі б гэтыя руны адкрывалі магчымасць хуценька знаходзіць прадметы, то, блин, гэта мне просто прям выратавала бы. Я только не ведаю, чаму ўсё яшчэ вісіць квест паразмаўляць з Джаракам. На Overlord 2 отправляецца 9500. Добра. Дзіўна. Вось, каманду іх літаральна проста ну, смецця, карацей, сацыяльнага, скажем так. І мы гэту каманду набіралі колькі... А, не, ладно, мы за другую частку мы сабралі палову каманды і другую палову сабралі за гэтую частку. The golden skull of the first Barrowman. Now, that's more like it. Where's the beauty hiding? Near the embassy. Main hall, most likely. Time to show the Empire who really deserves this shiny. То бок теоретычна я мог бы сабраць гэтыя дадатковыя квесты ўсе, не выконваючы іх кожны раз, і за один раз прабегчыся іх усе. І ўсё яшчэ не разумею, чаму Джарак у мяне вісіць як квест, тому што не павінен ён вісіць як квест. Nothing worth reporting. Ну так, мы ўвесь кварт сабралі для яго. Ён кажа, што ўжо ўсё. Можа, у гэтую самую, да дворфікі, якая нам ўсё робіць розны рыштунак. Я казал, мне запіс запісу ў журнале пра адзін з кварцовых квестаў. Ну... Як у тебе тут справа? I know the circumstances are not great, but working with a quartz stone is... I mean, it's like... Don't let your girlfriend hear you talk like that. Mara is the same. Once she starts talking about dwarf politics, there's no stopping her. Seriously, though, sorry if I seem excited by the prospect of your impending demise. You wouldn't be the first. І ось що цікаво, типу дворфи, ну, наконт увогуле размеркавання теми з дворфами. Дворфи якби важна фракція, але ми її не закранули ще ні разу нормально за усі гульні, літерально летіх докранулися до їх сусвета. Вось, яны супер просунутые, яны прям крутые, тільки ось, що у їх там відбувається, ми не ведаємо. І що цікаво, атрымліваецца, мы, акрамя таго, што у нас каманда напалову, амаль напалову з дворфаў, на 2 дворфа у нас у камандзе, то вельмі дзіўна трохі, што рэальна ніяк не развіваецца дворфійскі бок. Хаця, блин, нічога не развіваецца, нават асноўны сюжэт не вельмі развіваецца. Вельмі слаба.
Два ролевых кола. Так. Реально 2 зв'язаних, один для дворфів, другий для людей. Приколесна деталь. Так, нам потрібно наверх. Ми пройдемо хутчэй праз кафедральні. Ляцім у амбасаду. Будемо робити амбасаду. Я заб'ю на додаткові квести вже. Яны вельмі розтягують геймплей, а основні квести такое ж розтягування геймплею, як і додаткові квести. Ну, типу, яны адрознююцца нічым амаль. Толькі адзінае, што ў галоўных квестаў ёсць маркеры на мапе, а у гэтых самых у дадатковых няма. Вось яна розніца. Шкада. Так. Ось он там кварц. Don't try this stuff at home, kids. Ooh. Я не магу часам тут дзесьці зачапіцца так прям круто неяк. Вось яна амбасада. Ну вось я магу тэарэтычна тут. Ну і пайшлі. Па гэтаму кварцу мы наверх і забяромся. Я доўга абыходзіў, каб сюды трапіць у папярэдні раз. Вось праход у амбасаду, які па сутнасці зачынены, але... не, я не магу яго просто так трапіць. Якія-небудзь абходы? Есть варыянты. Зачапіцца па кварцу, там залезці. Я ж не магу абы-дзе, тыпу, чапляцца. Рэальна не магу абы-дзе чапляцца. Типу, просто я не бачу, які альтэрнатывы. Можа быць, я наверх могу залезці неяк. Ну, літаральна просто вышэй забрацца. І адтуль уже падумаць. Оп, там ходзяць чэлы патрульныя. Можа быць, я могу забрацца неяк наверх і штосьці зрабіць. Давайте паспрабуем. Оп, атрымалася. Так, адсюль. Таксама атрымалася. Там ахоўнік яшчэ ходзіць. Там таксама праскочыць нельга. Зато і захаванка ёсць. Так, это чал прыкладна ў нашым напрамку тупая. Я зараз скарыстаюся гэтым амулетикам як захаванкай, потому што, блин, я памылкай было гуляць у гэтую частку на высокай складанасці, прям памылкай. А што, а мне ніякага ўвахода не будзе? Ну рэальна, я просто бачу, не бачу ніякага ўвахода нормально. Не? Гэта дзіўна. Гэта прям дзіўна. О, можа там нешта будем. Зараз шукаем рэальна хоць які ўваход, таму што нешта не бачна, пакуль не пахне нават праходамі нейкімі. Там не зачапіцца. А які варыянты у нас ёсць? Як дабрацца да амбасады-то? За уфта. Можа там з вежы гэтай неяк? А божухна, вось там патрэбна прабірацца. Бачце? Вось там. Мне патрэбна зусім у іншае месца. Мне патрэбна паверху тая лакацыя, тое, адкуль я зараз іду, можа быць, будзе працаваць, калі я адчыню праход тут, як скарот. Зараз мы будзем абсалютна змяняць наш план. Здаецца, немагчыма адсюль нічога зрабіць. Мы ідзем зараз... Ага, там чырвоная, мне туды нельга хутка перасоўвацца, так? Так, нельга. Тады нам патрэбна на сцяну самім ножкамі датупаць. Ну, стикс.
Забіраемся на сцяну да гарнізона, чысцім зноў лакацыю, якая для хуткага перасоўвання там зроблена. І потым адтуль перабіраемся. Майткі парашуты, не, гэта там спецыяльная дварфійская прылада, карацей, крутая. Для спецназа дварфійскага. Вітаю, Цмок, вітаночки. Ахова амаль няма. Зараз чекаємо, поки він дійде і потім далі. Так. Нам потрібно наверх. Прям наверх. Далеко наверх. Я могу... Я ўсё не вывучыў, як тут хутка залазіць у гэтай лакацыі. Ачапіся, ты все равно не можаш нічога мне зрабіць. Так. Я не памятаю. Тут неяк было проста насамрэч. Што калі я скокну, ці разаб'юся я? Оп, не разаб'юся. Ну, гэта не зусім шлях наверх. Тое наверх мяне таксама не прыводзіць. Я ўжо не памятаю. Давайте залезем карацей сюды. У комін. Ёсць кухня нейкая. Let's see. Блин, гэта шлях уніз наадварот, а не ўверх. Неяк незграбна. Ахова няма, нормально. Спецыяльныя дварфійскія маяткі, парашуты, спецпрызначэнцы, так, спецыяльна задызайненыя. Абараняюць ад падзенняў і паносу. Неяк дрэнна адчуваецца вага, калі ён на баках скотча быццам зроблены з паперы. О, блин, слухай, анімацыі, ты зараз кранаеш больное, тыпу, ты... Хіба ў гульні хапае, і гэта далёка не анімацыі. І гэта далёка не анімацыі. Гэта далёк не анімацыі. Гэта праблема глобальная больш. Типу анімацыі спакойна да іх ставлюся. Пофіг на іх. Блин, я просто выбраўся з іншага боку на тое ж самае. Наконт, там ёсць розніца паміж тым, хто распрацоўшчык, а хто выдавец. Типу, выдаўцы розныя бываюць. Ну, прям розныя. Калі браць спрэчных выдаўцоў, тады можна ў гэта ж запісваць польскую 11-bit Studios. Таму што яны гэту, як яны выдавецтвам займаліся. Індзіка, альбо як яно там называецца. Нешта такое. Ну я зноў, мне прыйдецца зноў па колу проста іду нікаму. Зараз зачапіўся ўжо трэці раз, блин, за ўсё чапляюсь тут. Так, зараз до туалетаў дабяромся і праз туалеты зможам выбрацца наверх нарэшце.
І гэта нікуды не вядзе, ну то бок мы не можам забрацца, ці нават не гледзячы на тое, што мы тут, мы не можам забрацца наверх. Як я залазіў наверх? Як для мяне загадка зараз. Як можна забрацца зараз наверх? Гульня. Не душні мяне, калі ласка, вось на гэтым моманце. Мне патрэбны шлях наверх. Я ведаю, што ў цябе ліфты, вось гэта ўсё. Так. Я літаральна просто па лесвіцам буду бегаць. Можа. Падаецца вось на шлях наверх. Я уже мне няма адчування нават, што я устал згуляю. Типу, настолькі разваливаецца гульня пад канец. Ну вось, в прынцыпе, дабраліся, і тут можна да туалету дабрацца. І наверх выбрацца. Так, мы ў верхняй частцы, чаго мы і намагаліся зрабіць. Зараз скарыстаюся комінам, каб выбрацца яшчэ вышэй. Дакладна ведае, як карыстацца гэтымі самымі сходамі, дык вось таму і дзіўна. Так, а чаму мне паказвае, што дайсці туды? Куды мне ён паказвае? Да што? Мне патрэбна... Што мой квест мне кажа? А божухна, мне квест кажа, што... Блін, кварц паказвае адно месца вось у гэтым, а па квесту мне патрэбна ў іншае. Давайте тады ўжо скарот адчынім, раз такая справа, які заблакаваны зараз. No, not higher. Зараз адкрыем сабе просто скарот і насамрэч у самы ніз гэтай лакацыі патрэбна. Каб вы разумелі, то бок усё, што я зараз зрабіў, гэта бессэнсоўна. Ну як, толькі скарот адчыню, вось гэта моцная як бы хрень. Так. Дзе тут выхад-то? Божухна. Шчыра. Рэдка прям, рэдка у мяне такое бывае з гульнямі, але у мяне раздражненне толькі ёсць ад стыкса зараз. Хочацца ўжо просто вось, тыпу, можаш скончыцца гульня, калі ласка? Па ідэе, яна павінна быць дзесьці вельмі блізка, вось там вось, дзе 25 метраў. Мне неяк не туды паказвала дагэтуль. Вось эта штука. Оп. Ну так, я наверсе. Гарнізон. А чаму ён быў чырвоны тады? Слухайце, можа бы яго можна было перасоўвацца ўвесь гэты час, просто ён чамусьці быў адзначаны чырвоным. Я не ведаю, мне ўжо ўсё дзіўна для мяне. Ну, я даў знаць, самі вырашайце, выдавец не распрацоўшчык, кіпрскія не непасрэдна з Расіі, але калі для вас Mouse Washing, No Not Human, Arctic X і Buckshot рулет гэта не, то гэта гульня таксама. Ну, не, пачакай, гэта самае, Not Human гэта дакладна расейцы нават рабілі. Ну, тыпу, Not Human дакладна прям расійская наскрозь. Mouse Washing я не ведаю, ну, тыпу, я прям не разбіраўся. Ось. Arctic X я не ўпэўнены, што за яна, і Buckshot рулет толькі чуў, мне падаецца. Ось. Ну, мне складана гэта рашэнне зрабіць. У любым выпадку, як бы, мы расійскія гульні не гуляем. Вось, прям не гуляем. Я улічваю асабіста толькі распрацоўшчыкаў. Вось. Гэтыя самыя, як яны, выдаўцы... Под пытаннем я не задумываўся над гэтым. Для мяне чырвоны сцяг это распрацоўшчыкі. Ось.
Але з-за таго, што гэта галасаванне, я думаю, тут магічык сам можа для сябе вырашыць. Ну, таму што гэта ён прасоўваў экліпсом, можна нешта іншае перанесці. We finally got intel to infiltrate the embassy. That stone is just one job away. No sewers this time, right? No, you're going through the front door this time. How sweet. What's the plan? Dice game, a noble, and a gang leader. The gentleman bets an embassy invite. The Don rolls to win. Sounds like a bad joke setup. Where do they meet? In the slums. Not sure where yet. For now, Нарэшце, нейкая сцэна і нейкі сюжэт. follow one of our targets Толькі to для the апошняй місіі і раунда тых самых Just get кварцам. the invite. Jarek needs it for embassy access. But the noble's heavily guarded. Good luck pickpocketing him. Can't Jarak just shift his way into the embassy? That's what he does, right? Inquisition will spot him fast. The invite makes him look important enough to slip by. But if you prefer, you could try sneaking up there yourself. All right. Let's get you that invite. Добра. Нам патрэбна запрашэнне ў гэту самую амбасаду, каб можна было штосьці з гэтым зрабіць. Так. Альбо лідера банды, альбо шляхціца знайсці. Ну, давайте ў карчму збегаем, чаму бы не. Далей спаянне Ну не, Цмок, глядзі, моя праблема ў тым, што сюжэт адсутнічае. Тыпу, моя праблема ў тым, што няма ў гульні, у якой асноўнай рухавіком быў сюжэт і персанажы, адсутнічае сюжэт і персанажы. І плюс гэта стэлс, і гэта кайфова. Ну і вось, і таму моя нездаволенасць і тым, што мы, па сутнасці, мы ўсю гульню рабілі адно і тое ж. Адно і то ж, мы збіралі кварц. І ведаеце, што мы ў канцы, як фінальную місію будзем рабіць? Ну, вось гэты набор місій. Збіраць кварц. Вось яна разнастайнасць, ачмурэць проста, так? Наша матывацыя проста ахрэнець. Непараўнальная прям. Так, пакоі гэтага самага шляхціца патрэбна знайсці у карчме. Так, афіцыйны запад перакінуць балы з экліпсіума на Cruelty Squad. Добра, зараз зробім. Давайте паузу поставім. Зараз зраблю. Вось, і я ўжо просто ждаю, каб стэк скончыўся хутчэй, таму што гэта не ведаю. Гэта, калі б гэта была першы стэлс, я бы сказаў, што гэта просто слабенькі стэлс. Ну, калі б гэта я не ведаў стыкса дагэтуль, я бы сказаў, што гэта ну такі, ну, стэлс неблагі. Ну, тыпу, ён неблагі насамрэч, так-то. Вось, просто што ён нават і не блізка да таго, чым ён быў нават. І гэта, я разумею, што гэта маленькая студыя, гэта не за нейкай сквапнасці зроблена, гэта, тыпу, рэальна яны жадалі, яны просто абралі, ну, неўдалы выбар, карацей, зрабілі. Давайте, экліпсіум. І нам патрэбны, хто там? Cruelty Squad. Добра, зараз пагляджу. Мне патрэбна назву толькі гульні забраць адкуль-небудзь. Я з чата забяру я. Так. Ёсць перанёс. І я зараз яшчэ... Ёсць, я вам закінуў. Да гэта тут казалі пра Ару волі, а дзе выдавец Soulcat, але там распрацоўшчык расейскі, напрыклад. Ну, гэта, я кажу, гэта не такая адносна нядаўняя штука. Я пасля гэтых самых, ну, сказаў, што мы зараз нават на галасаванні мы не бяром расійскія гульні. Ну, просто я не буду іх стрэміць.
Ну вось. Адзіная магчымасць, пра якую я буду іх стрыміць, гэта я буду не ведаць пра тое, што я іх стрымлю. Як толькі калі мне на стрыме скажа, што гэта расійская гульня, я хутчэй за ўсё вырублю просто адразу же. Ось, ну калі рэальна я даведаюся. Я разлуюся, конечно, таму што мяне падманулі, я не люблю, калі меня падманваюць. Спачатку разлуюся, а потым мы просто ўсё скончым, таму што мне будзе тошна. Будем чысціць, не будем чысціць. Хрен з ім не будем чысціць. Нам не абавязкова Really гэта not a лакацыя. fan of the open skies. Так, ось тут домик. Гэта у нас не той пакой. Шукаем далей. Не, Стыкс, я ведаю, што гэта не расійская гульня, таму не праканаю. Я шчыры, я ўжо не гуморы. Ну прям я вельмі разлаваны Стыксам, душнатою месцамі і часткова дадало, калі б я ведаў, што такая хрень будзе, я бы не браў высокую складанасць, таму што высокая складанасць просто расцягвае. Чым весела высокая складанасць? Это калі ты выкарыстоўваеш свае здольнасці. Ну тыпу, ты прям вымушаны у абмежаваных ресурсах даваць рады. Але калі б мне гэта разбаўлялі, ну гэтыя пакуты, скажем так, ускладнення, расцягвання ў часе, яны дадаваліся да верх-сюжэта цікавага, то я бы колькі заўгодна бы дзяўбаў і паўтараў бы адно і тое ж, пакуль мне было бы вельмі цікава дабрацца да наступнай катсцэнкі. Справа ў тым, што не адбудзецца новыя катсцэнкі. Новыя катсцэнкі толькі у пачатку і ў канцы ёсць трохі сюжэта. І то гэта слабенька. Стыкс не размаўляе, падзеі не адбываюцца, мы робім адно і тое ж. Што мы даведалі, ну вось давайте падсумуем, што мы прям даведаліся глобальнага за апошнюю катсцэну. Мы даведаліся, што мы можам спыніць флакс тым, што збярэм больш кварца. Як гэта змяняе тое, што мы робім? Ніяк. Мы працягваем рабіць тое ж самае. Мы збярэм больш флакса і нейкім цудам, яны літаральна самі не ведаюць, нейкім цудам, падмяніўшы рытуал, мы можам зрабіць так, што, я зноў не зразумеў, дарэчы, што гэта значыць увогуле ў іх выпадку, каб з рытуала пазбавіцца ад флакса зусім. Вось такая іх ідэя. Таму што флакс не вельмі істота, якая не была ніколі не гатовая, скажем так, да бурштыновых істот. Бурштын з'явіўся пазней, ну, гістарычна, скажем так. Яна занадта старажытная хрень, і бурштын для яе новая. І ў выніку тут, як бы, скажем так, планы па знішчэнні ўсяго сусвету у флакса разваліваюцца. Але і планы гэтай па знішчэнні сусвета, ну, такая штука. Same here. Nobles in the slums always mean trouble. What's he even doing down here? Claim the ambassador sent him for a slum renovation plan. But maybe it's just for kicks. Kicks, huh? Last I checked, he was passed out like a log in his room. Even better. Let's just drink this damn escort mission away in peace. Дзе ён можа быць? Дзе гэты шляхціц? Не тут. Пакой просто шляхціца патрэбна знайсці. Это не падобна на пакой шляхціца. Мне толькі не кажыце мне, што зараз у пакою, якім я быў, згенерироваўся пакой шляхціца. Вось гэта будзе прям када. Галоўны дыск не заўважыць расійскага следа. Ён там ёсць. Не зусім маленькі, але ёсць. Там, я думаю, што там адзін распрацоўшчыкаў, тыпу, з арыгінальнай каманды расеец. Эстонскі расеец. Вось такое. Але вы тут, як бы, калі з усходняй Еўропы, вы, мне падаецца, непазбежна нарвецеся. Таму што я думаю, чат, вам гэта можа не спадабацца, але ёсць высокая верагоднасць, што у беларускіх каманд, як бы вы там не круцілі, ёсць верагоднасць, што ёсць які-небудзь расейц. Ён можа быць нават адэкватным быць, але ён расейц. Вось. Ну, імхо маё. Ніхто з беларускіх распрацоўшчыкаў не кажа, што ў іх там ёсць расеец, і я думаю, яны будуць ціхенька маўчаць. Просто таму, што разумеюць спрэчнасць гэтай сітуацыі. Я ўпэўнены, там такія людзі ёсць. Не магу ніяк даказаць, ведаеце, як той мем з чалам, які я падазраю, але не магу нічога даказаць. Ось прыкладна так.
Божухна. Я ўжо трошки шкадую, што я ў гэту карчму. Это просто знайдзі пакой, так? Я памятаеце гэту карчму я поўнасцю вычысціў. Таму што чаму? Таму што тут хрен ведае, дзе што знаходзіцца. Ці ёсць тут пакой гэты, не ёсць. Ён там унізе можа быць схаваны, там ёсць на вуліцы ён стаяць. Ну, такая вось хрень. Ось зараз мы, карацей, спецыяльна ўжо ў самы падвал пролезлі. Пакоя гэтага шляхціца я так і не бачу. Праверыў, ці я праверыў усе пакоі, я не ўпэўнены нахрен, таму што я праверыў столькі ўсяго. Это вуліца. Это ўваход. На першым паверсе ўсё падаецца. Так, на першым паверсе ўсё праверана. У мяне ёсць падазрэнне, што зараз гульня загенеравала, пасля размовы, якую мы падслухалі ў карчме, яна загенеравала нам наверсе па новай у пакой запихнула гэтага шляціца. То бок яго там не было, а зараз ён там з'явіўся. Просто чаму? Просто таму. Таму што яна такі падобную прыкладаць ужо рабіла адзін раз. Не памятаю, ці гэта прагаварувалася, але як на мяне суперлагічна. Мінулы Стыкс паслухаў у Стыкса будучага і бахнуў падчас рытуалу бурштыну, і таму рытуал пайшоў не за планам. Так, але я шчыра ўжо так сабе сачу. Ну, я як бы сачу за сюжэтам, спрабую яго зразумець, проста мне даюць кавалкамі сюжэт. І не паказваюць, а расказваюць яго. Я такой не люблю. Ну, тыпу, калі табе рэальна не спалучаюцца рэчы. Вось, ты тыпу, а гэта важна, альбо не важна ўжо зараз? Мне падаецца, вось гэты ахоўнік там насамрэч стаіць каля пакоя, які мне і патрэбны. Зараз паглядзім. Просто калі так, то вось он апошні пакой, які мне падаецца. Так, это падобна на пакой шляхціца. Это ён? Ён. Meeting that gang leader as planned, I'll bait him with the invite like the others. Off to the dice game now. Ditched my guard by dressing like one of those slum rats. Hired a bodyguard to handle those gang trash. Big guy, strong. He's got the muscle if needed. What a surprising gentleman. Let's see if his big, strong guy left any big, strong footprints. Так, зараз по слідах треба. Яшчэ одна місія, ідем по слідах. Ён спусціўся ўніз. Пачаўся ў сама низ. Але я павінен сляды за слядамі правяраць, таму што не магу я зарэзаць шлях, таксама тупаватая хрень. Вось туды ідзе. Time to take a closer look. Так, ну нічога дзіўнага, ён выйшаў з галоўнага ўваходу. Прайшоў тут. Як расійскі след у том же дыске не значыць, што падаткі з гульні ідуць у рашку. Так? Ну, я разумею. Тут просто уже пытанне там, блин, это такая, я так не в гуморы, яшчэ гэта абмяркоўваць, я прям зусім, вы бачыце, я просто не буду на гэта абмяркоўваць гэта далей. Потому что я так у гуморы зусім не ў гуморы, зусім прям не. Не жадаю сабе яшчэ больш настрой спсаваць. Следы там наперадзе засталіся, нам патрэбна правяраць іх. Оп. Табе падалося, мужик. Так, сляды. Не падаецца ли, альбо гэта вось здаравенны чэл, гэта і ёсць той, за кім я іду, не? Не? Не, падаецца не.
What was that? Так. Следы ведуць сюды і ўніз. І вось гэты здаравяк, это ён і ёсць, так? Ты нас часам не гэта самае? Не п'еш вадзічку, не? Дадзім яму трошкі атруты. І мне запрашэнне вось гэтае падаецца. Ляжыць на стале. Так. Упс. Чамусьці адкінуўся. Так, вось оно. Атрымалі сабе, выбіраемся адсюль. О, унізе там нешта бачу. Мне падаецца, гэта руна. Давайте руну забяром, калі гэта яна. Ну, гэта яна павінна быць, у мяне больш нічога так не падсвятляе. Гэта хоць і дадатковы квест, але руны хаця бы геймплейны дадатак робяць у гульню. They're talking about what Ren pointed out. Яны нешта абмяркоўваюць, але скрипт не спрацаваў, і ў выніку мы не ведаем, што яны там абмяркоўваюць. Так. Ужо трошки пофіг. Ну, скрипт не злавіў. Не спрацаваў скрипт, персонажы нешта завіслі. Яны яшчэ часта тупо стаяць. Вось бачылі, як я перад ім скраў? І навошта? Типу, ён стаіць перад ёю, калі ўсё роўна, ну, я чыста з геймплейнага моманту кажу. Ён стаіць прямо глядзіць на тое, што ён ахоўвае. Мне ён блакуе магчымасць, я павінен скарыстацца нябачнасцю. Я нябачнасцю гэта магу скарыстаць і вырашыць гэтую праблему, то бок я не раблю выбара ў гэты момант. Ён занадта браніраваны, каб яго атакаваць, так. Прасцей проста нябачнасцю абысці. Я абыходжу яго нябачнасцю, гэта ніяк не дадае нічога, проста вось скарыстаў 2 ячэйкі бурштына і ўсё. Канец. Усё. І ён проста застаецца глядзець, ён нават не рэагуе на тое, што ў яго прадметы, там 3 прадметы ў пакоі зніклі. Ось, усё просто застаецца на сваіх колах. Ніякага ўплыву, ніякага рашэння. Падам. Можна наверх неяк выбрацца? Можа, ёсць... Вось паветра ёсць. Вецер у сэнсе. Вось тут, і там з Джаракам можна будзе паразмаўляць. Так, вось з Джаракам там у карчме можна будзе паразмаўляць. Джарак, справа ё. Okay, I got your invite. That's half of the work done. Now, you'll have to steal 3 artifacts to open the stone's room. The first one is in the Embassy Hall. The second one in the Garrison Outpost. What about the third one? Should be in the Nobles' quarters, but I don't know where exactly. I have to investigate. А зараз трэба скрасці 3 реліквіі. Я не супраць скрасці, просто гэта настолькі прыцягнутая штука, прям настолькі прыцягнутая гучыць для мяне. Я раздражнёны шмат чым. Ну, типу, я сёння шмат чаго гэта самае. І было дыскамфортна ў пачатку то, што ўсё грымела вакол, і мяне гэта раздражняе, і гэта самае. Ну, каты там насіліся бясконца. Вось, скакалі на дзверы з вуліцы, гукі. Мне гэта ў маніторынгавы у мікрафон аддаецца, гэта незвычайна. Плюс гульня ніяк не дадае нічога, ну, новага. Ну, карацей, раздражнёны. І таму я так і гучу. Ось. І настрой подсапсавала.
Давайте просто наверх поднимемся, у нас есть скорот. Я ждаю побачить до конца Стикса, я не ждаю его кидать. Типу, я ждаю закрыть гештальт. Типу, я спробував. Ну, типу, я реально побачив усё, і я докладно ведаю, што магу адэкватна ацаніць. Ось, таму што гульня хоць штосьці спрабуе зрабіць пад канец, просто гэта ўжо нешта позна. Файнае надвор'е пагуляй, для гэтага патрэбна спыніць стрым, ужо позна. Я ўжо не паспеў пагуляць, гэта вы сказалі на апошніх 10 хвілінах стрыма. Для гэтага трэба адмяняць стрым. Каб пашпацараваць патрэбна на вуліцы, патрэбна спыняць стрым. І не стрыміць. Кампы у нас перамагаюць толькі ў канцы, ну, типу, толькі на пятнічныя стрымы, то бо і то нават калі яны перамагаюць, я іх раблю гэтым самым асабістым стрымом звычайна, таму што мне патрэбна арганізоўваць людзей. І гэта звычайна тэхнічныя праблемы, арганізаваць людзей, ну, вось гэта ўсё, плюс расклад мой не падыходзіць пад гэта. Звычайна ніхто не можа ў гэты час, таму гэта звычайна яшчэ дадатковы дзень у тыдні. Ось такія нюансы. В моем амбассаде. So, Jared, how's life among the elites? Did you get what you were after? No. The feast was chaos. Drunken fools everywhere. Learned nothing useful. But I heard something interesting, though. A valuable item belonging to the Emperor has gone missing. Check his quarters. You might find more there. Got it. I'll just avoid the wine. Need to stay sharp. Аматар імерсіўнасці, ну я прачытаў ўжо паведамленне, таму тлумачу недахопу ўнутранай логікай. Мая тэорыя, рэальнасць плыве праз уплыў кварцу, псуючы нават фізіку, здольнасці Стыкса і паводзіны мясцовых. Я сам не супраць ставіць як бы нейкі тлумачэнні, але як бы занадта разваліваецца ўвесь сусвет за гэта. Это вельмі шкада. Ён дагэтуль, тыпу, я бачыў, дзе былі люстэркі, я бачыў, дзе быў дым у папярэдніх частках, але зараз дым і люстэркі разваліваюць, нават яны разваліваюцца, не дапамагае ні халеры. Гэта ўжо мяжа. Што гэта такое? Гэта падказкі? Куды ісці? О, хоць што, слухайце, новая механіка. Я у першы раз за ўсю гульню я раблю штосьці іншае. 3 напрамкі, 3 розных малюнка, яны ведуць у розныя месцы. Так, дзе там? Я магу міну зрабіць? Давайте зробім 2 міны. Оп, захаванне сабе атрымалі. Зараз. Ось гэта так. Захаванне атрымалі. Ідзём адсюль. Так. Эліас. Я у Эліас. Блін, я забув, що ж як гуляється Еліас. От ось так ось я пам'ятаю. Так, одна штука у нас запущена, так. Або мені потрібно тіли покласти туди. Ну просто заховання типу відбулося. Може мені потрібно усі 3 покласти одночасово. Я думаю, що мені прийдеться скончувати раніше, чим ми це зробимо, це пазл. Угу. Ось ця штука. Добре. Тут небачно спотребиться. Знову. Оп. Заховання відбулося. Яно альбо залічує, альбо не залічує. Я не впевнений навіть.
Пай мне скажа, што нешта адбылося. Але прынцыпова мне падаецца адно і тое ж. Ну ладно, давайте вось реально я спробу зраблю і упэўнюся до конца. Оно альбо працуе, альбо не працуе. Finally done. Let's get this over. Ну, ён сказаў, што тыпу скончана, так? То бок яно адчыніла, правильно я разумею? Альбо гэта прыдумана зараз? Стыкс, лазь. Захрас ён у багах. Раз. Just take that. Адзін ёсць, і патрэбна такіх 3, ачмурэнна. Добра, гульня захавалася, чат, мы на гэта будзем скочваць. Я пайду працаваць. Вам я жадаю добрага дня, я зараз пагляджу, што ў нас ёсць. Так. Табе патрэбна патлумачыць слова, але не агучае слова, і не карыстацца аднакаранёвымі. Зразумеў. Ну, памятаю тады. Можна арганізаваць просто, што зноў жа гэта час, арганізацыя, вось это ўсё, што патрабуе шмат часу, а шмат часу гэта заўсёды у маім выпадку гэта заўсёды адбіраецца чагосьці, што таксама патрэбна рабіць. Вось я гляджу, што ў нас ёсць, нікога ў нас няма, на жаль. Ну вось, добраненька. Мы будзем дабіваць Стыкса, неважна што, ўжо пофіг, мы будзем ляцець па сюжэце просто, максімальна скіпаем, максімальна просто паглядзець катсцэнкі і дапрайсці яго. Можа быть, мы допройдзем заўтра яго. Нам застаецца сабраць вось гэтыя яшчэ 2 артефакты, крыштальнік, просто 2 крышталіка, якія вельмі нагадваюць кварц. Мне балюча ўжо проста глядзець на гэты кварц. Вось, сабраць яшчэ 2 штукі, каб адчыніць больш вялікі кавалак кварца, каб мы атрымалі яго і гэта паўтарыць яшчэ ў другой лакацыі. Падаецца, потым будзе яшчэ ўзровень на канец гульні. Вось такое мне падаецца. Добранька. На гэтым. Жадаю вам добрага дня, жадаю вам добра папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, адпачніце. Гэта таксама важна. Я таксама я спадзяюся, што мы за заўтра пройдзем Стыкса вельмі. Вось. А там паглядзім. Добранька. Добрага вам дня. Да пабачэння.